Добрый вечер. Добрый вечер. Чым займаемся сёння? Гуляем у Crusaders Kings 3. Мы гуляем за крывічаў. Кіруем мы каралеўствам Белай Русі. І мы ўжо пашырыліся неверагодна, насамрэч. Наша тэрыторыя вялікая, але ж ёсць у нас сусед, які не так даўно адабраў у нас тэрыторыю. Гэта кіеўскае княства. Яны вырашылі, што няблага было бы забраць нашу пінскую тэрыторыю разам з нашым братом родным. Вітаю, Раяна. Гэта у выніку зрабіла даволі дзіўна нашыя межы. У нас тут ёсць пераход паміж Гродна і Мінскам невялічкі. І гэта адзінае, што аб'ядноўвае два кавалкі дзяржавы. Вось. На жаль, армія у кіеўскага княства больш за нашую. І пакуль не выглядае так, што мы можам іх пераадолець просто так. Ёсць нейкія ў мяне ідэі, як што з гэтым рабіць. У нас зараз хапае грошай, можа быць. Мы пачнем будаваць нешта для нейкія будынкі. Для таго, каб павялічыць колькасць войск. Вы глядзіце, наш васал ужо паляпшае сабе будынак на войскі. Ці ёсць нейкія яшчэ тэрыторыя, нейкая тэрыторыя, якую яшчэ кантралюю? Не хапае. На жаль, мне патрэбна было бы яшчэ нейкі вось горад, які можна было бы сказаць, што вось ты зараз і мы табой займаемся. Бо арміі памера не хапае. Змагацца з кіеўскім княствам не атрымаецца. Калі мы пачнем, то хутчэй за ўсё гэта дрэнна для нас кончыцца, бо іх яшчэ ёсць саюзнікі. А нашы саюзнікі будуць часткова яго васаламі, яны ў вайну не пайдуць супраць свайго ж лорда. Так што, паглядзім. Пакуль чакаем. Чакаем удалай магчымасці вяртаць назад тэрыторыю нашага Пінска і яшчэ нашага брата вяртаць, бо наш брат зараз служыць гэтаму кіеўскаму князю. Вітаю, Вераніка. Пачынаецца паседжанне нашага двара. До нас прыходзяць розныя людзі і задаюць розныя пытанні. У іх ёсць розныя пажаданні. Калі ласка, хто ў нас першы? Наш сенешаль Семамысл, гаворыць мой лорд. Я прапаную кадастравы агляд вашых зямель. Так, кадастравы агляд, добра, шмат грошай ідзе, але гэта можа яшчэ потым даць нам дадатковую інфармацыю наконт таго, што ж у нас там на нашай зямлі ёсць. Вітаю, Найна Рэвенс. Давай, Семамысл, калі ласка, аглядзі нашу тэрыторыю, дадам табе грошы на гэта, ідзі аглядай. Мужчына набліжаецца да трона і бачна, што ён звычайны крысціянін. Мой лорд, ён пачынае. Я прадстаўляю лакальную камуну ў Мінску. За апошнія некалькі месяцаў нашыя кладбішчы былі на нашых кладбішчах адбываецца знікненне цел. Яны былі выкапаны і не засталося нейкіх слядоў. Па-першае, мы бянтэжылі, што гэта могуць быць дзікія жывёлы альбо нейкія невераемныя сілы. Але зараз нашага лекара Карэла, якога мы нанялі, так, гэта яго злавілі на тым, як ён выкарыстоўваў мёртвых для сваіх эксперыментаў. Калі ласка, спыні гэта. Паглядзім. Так, Аргана, вітаю. Ці атруцілі мы сёння хоць каго-небудзь? Не. Усё так же засталося, як і было. На жаль, аглядаць мёртвых... Ён же робіць гэта не з пагаднення астатніх. Так, можна сказаць, ёсць тры варыянты. Мы можам сказаць, што гэта неабходна, няхай гэта робіць. Ён, вучыцца чалавек, што вы пачынаеце? Ён вучыцца, але ж пагаднення не было. Гэта па тыпу, ён крадзе гэтыя целы. Праблема хутчэй у гэтым. Я разумею, што яшчэ рэлігійная, мы ўсё ж такі ў раннім сярэднявеччы, 933 год, але вось такая справа. Можна сказаць, што, гэта неабходнасць, але мы атрымаем больш праблем, як выглядае. Наступнае гэта адправіць яго ў турму. І трэцяе, проста сказаць, не займайся больш гэтым. Меркаванне маіх гасцей і нашых прыдворных упадзе, але трошкі. Усяго на 5 гадоў 10 падзнізіцца і незначна.
Вось. І Карл будзе незадаволены намі, але ў нас адносіны з ім таксама нармальныя. Давайте скажем так, да, просто, Карл, калі ласка, спыніся. Так, Васіліса Ярославовна Язяславович. Гэта ўвогуле не ў нашым з дома Язяславаў. І яна прыйшла да нас з сумнымі вачыма. Яе прыводзіць яе маці Ярослава, падталквае да трона. Кароль. Гэта дзяўчына была пры двары Вільдзіса. І ніхто не мог прыглядаць з таго моманту, як яе памёр яе тата. Калі ласка, ці можете мы даглядаць за ёй у будучыні? Так. Яна бастард. Добра. Ці ёсць у нас нехта ў галоўнага героя, каго мы даглядаем зараз? У нас няма нейкіх дзяцей, якіх мы выхоўваем. Нашыя дзеці зараз пад кантролем нашага жа лекара, які трупы выкапваюць. Так, давайте-ка... Добра, давайте возьмем яе на выхаванне. Гэта был апошні чалавек. Паседжанне скончана. Можам разыходзіцца. Далей да нашых дзяржаўных спраў. Так, папулярнасць нашага двара падвысілася. Ладно. Что там яшчэ з паведамленнем? Давай. Мой вассал Рагвалод Февроньевич з Волгініі жадае пазіцыю ў савеце. Ён яшчэ не злуецца на нас, але ці магу яму нешта прапанаваць? Яшчэ адзін халера інтрыгана, як вы здзеўблі. Мой маршал, які зараз знаходзіцца, ён мне патрэбны як ёсць. А вось гэта, ён не з'яўляецца ніякім мне васалам з лукоў. А чаму ты тут засідаеш? Можа, ім быў найлепшым, каго пасадзіць на гэтае месца, але я неяк здзіўлены. Ёсць у мяне нехта яшчэ. Наш васал? Горшы дыпламат за яго. На Хайлікс адпраўляецца яшчэ 9500. Дзякуй вялікі, на Рэвенс. У мяне ўся думка, як бы і так дабіць першы Хайлікс, там не шмат засталося. Назначыць Арыгану майстрам таямніцы. Яна спраўляецца добра. Я думаю, неабходнасці... Я бы антыкварам назначыў, каб сашыла за ўсім каштоўным. Я ўвогуле, я забыўся пра тое, што ў гульне ёсць магчымасць называць дзяцей. Таму, калі ў нас народзіцца дзіцё, я прапаную пачаць называць як-небудзь. Вечарашкам пад гарбатку. Так, не, яно цудоўна. Адзін я вось, напрыклад, сёння пазней пачаў, бо на працы яшчэ было даскончваць, не паспеў зусім. Вось, там затрымаўся трошкі стрымна, 10 там 15 хвілін. Вось, але ж тут такая справа. Хайлікс з захопам, першы Хайлікс там трэба падрыхтаваць, бо ён таксама вельмі такі выбітны. Я вось думаю, у нас ёсць васал гэтым, яго можна паставіць як дыпламата, але ў той жа момант я жадаю, каб у нас дыпламатам быў хоць хто-небудзь свядомы. Давайте пакінем пакуль яго. Гэты васал яшчэ пакуль нікога забіваць не будзе за сваю пазіцыю, я спадзяюся. Так, можна праспансыраваць натхнёнага чалавека. Колькі ты патрабуеш грошаў? Шчыт! За 78 грошай, давайте. Няхай. Артефакты гэта важна. Можам мы палепшыць. Гэты будынак я не магу палепшыць, таму што ў мяне не хапае культуры, культурнага даследавання яшчэ. Мы не ведаем, што такое баракі. Так, натхнение. Васал якога запомніць, это усім будзе займацца. Чэмпіён наш. Так. Рагвалод і Вышата адны з самых моцных васалаў на маёй зямлі. Я ніколі не ўпэўнены, як заставіць іх быць шчаслівымі. З гэтым складана справіцца. Можна зрабіць нешта для іх. Можна вось для наших васалаў спецыяльна для іх у іх гонар зрабіць гэты шчыт. Я жадаю, можна пажадаць яго сабе,
Гэта дасць нам прэстыжу, але наш характар нашага персанажа не вельмі падыходзячы, бо мы такія сціплыя. Для нас такое эгоістычнае, гэта будзе да халеры стрэсу. Вось, давайте сваім васалам у і гонар. Няхай будуць задаволенымі. Так, далей. У нас ёсць магчымыя войны, а войны ў нас будуць чакаць. У нас будзе ваенная кампанія, як пара, як мінімум. Нашыя канкурэнты гэта Кіеў, таму што Кіеў ужо адабраў частку нашых тэрыторый, нам трэба іх вяртаць. І чым хутчэй, тым лепей. Але ж войскі нашыя гэтага не дазволяць, у нас не настолькі іх шмат. Што будзе, калі аб'явіць вайну, як гэта выглядае? Гаворыцца, што ў іх ёсць саюзнік на колькі? Не вельмі моцна. Ён яшчэ на маім баку, гэты саюзнік. Так, і гэта не далучацца. Тэарэтычна мы можам нават справіцца з імі. У нас прыкладна аднолькавая армія. Я бы ждаў, каб яны пазмагаліся з кімсьці яшчэ. Каб іх толькі пачалася бойка з кімсьці. Заслаўля. Ну так, ён збярэ армію, але яна будзе прыкладна такога ж памера, як у мяне. Мне трэба знайсці саюзніка нейкага, які будзе згодны са мной удзельнічаць у бойках. Пры гэтым у нас ёсць Швецыя, якая распаўзлася тут неведама як. Яна вось захапіла тут кавалачак, тут кавалачак і тут кавалачак нашай зямлі. Можна забраць яе назад. Ты хто такі? Гэта ты з Рурыкаў. Рурыкі яшчэ жывыя? Я думаў мы... не, Рурыкаў яшчэ да халеры. Калі паглядзець. 16 яшчэ людзей у доме Рурыкаў. Так, шведы, давайте. Гэтая тэрыторыя... Чакайце-ка, чаму там то одно? Не разумею. Так, аб'явіць. Захоп. Гэта у нас што ты? Лукі. Вось, поўнасцю, але гэта шмат патрабуе... Не, давайте адной тэрыторыі, вось. Як ты называешься? Ну так, вось оно. Лукі, мне патрэбна 75 прэстыжа. А это нешта да халеры. Ну, у прынцыпе, пакуль пасядзім, раз уже не можам аб'явіць. Плюс ёсць Эстонія, якая таксама... Мы набылі сабе ў папярэдні раз тытул новгарадскага князя таксама, то бок мы можам узяць... Гэта наш тытул зараз, нам належыць тытул каралеўства Новгарада, але мы кантралюем толькі невялічкі кавалак гэтага каралеўства. Астатняе належыць Швецыі і Эстоніі. Халеры дзяцей, так, у Рурыкаў зараз да халеры. Я ж забыўся, мы-то кантроль над Новгарадам мы узялі пад сваю, для свайго дома, даўно ўжо даволі, пару пакаленняў таму. Але ж атрымліваецца такая справа, што Рюрыкі былі, не гледзячы на тое, што яны былі на гэтай зямлі, яны ёсць яшчэ ў Швецыі. Так. Прапанова, прызыў да вайны. З кім? З Переслаўлем. А хто ўдзельнічае, я магу ведаць? Переславлі, хутчэй за ўсё будзе належыць... Так, я не магу... Вось он атрымліваецца тэрыторыя Чарнобыля. Переславль, у яго няма лорда. То бок ён літаральна па свайму жаданню... У нас ёсць знаёмы сярод арміі кіеўскага князя. Слухайте, давайте адмовімся. Ён яшчэ наш кузен. Давайте адмовімся. Ён збіраецца напасць на нашага кузена, але наш кузен мудак. У папярэдні раз ён нас неблага так падставіў. Вось. І наш саюзнік, ён адносіцца да кіеўскага княства. Ён васал, і гэта значыць, што калі ён пераможа, то кіеўскі князь атрымае больше арміі. Таму я, на жаль, проста адмоўлюся. Калі я адмоўлюся, я страчу сваёй папулярнасці. Ці далёка я? Ну гэта непрыемна насамрэч. Так, даволі шмат. Ну нічога, перажывем. Адмаўляемся ад гэтага. Не будзем удзельнічаць у вайне, якая будзе для нас потым горш зробіць. Я не жадаю, каб мяне яшчэ большая армія прыйшла. У папярэдні раз кіеўскі князь карыстаўся тым, што мы напалі на Новгарад. І толькі тады яны атакавалі.
Так, я могу узурпировать титул Мазовії. Чому? Хто його контролює зараз? І навошта? Ага. Ми дастаткова території з Мазові контролюємо, і тому можемо його забрати титул собі. Але для гэтага патрэбна ўзяць дастаткова грошай. Не будзем мы такого рабіць. Глядзіце, вось гэта Мазовія атрымліваецца. Вось усё то, што я кантралюю зараз, я падзялю. Вось. Тэрыторыя Мазовіі. Сіненькая лінія гэта моя мяжа сапраўдная. То бок атрымліваецца я з княства Мазовіі з не ведаю як. Тэрыторыі Мазовіі я кантралюю амаль усё. Так, што яшчэ? Наступныя крокі. Насамрэч чакаем. Я жадаю скарыстацца момантам, калі на кіеўскага князя хтосьці нападзе. Ось. Альбо, ну, дачакацца хоць, каб прэстыжа было 10-100. І, можа быць... Опа, арыгана. Я сяджу за сваім сталом і чытаю нейкія справаздачы, якія былі прысланы мне з усяго каралеўства. Арыгана скочыць каля мяне... заскоквае каля мяне, каб это самае легчы дзесьці на соніку. І кладзецца каля маёй працы. Я збіраюся яе пагладзіць, але так, and he stretches languorously. Слова, ты што такое? Languorously. Блин. Ага. Лянотна. І калі так ужо. Лянотна выцягваецца. Так, выцягваецца, але занадта. Арыгана перагортваецца на іншы бок і падае са стола, прыземляючыся на свае лапы. Так, з позіркам быццам бы я ў гэтым павінны, яна скоча як гэта? Адсюль. Так, смешны кот. На 10 гадоў мы атрымліваем сабе карцей, мы менш атрымліваем стрэса на 5 гадоў, на 5%. Менш стрэсуем, таму што смешны кот. Ён плача, гэта ён смяяўся. Я думаў, што ён плача, я думаў, нешта здарылася, але насамрэч гэта смех быў. Я так разумею, у сярэднявеччы трошкі па-іншаму смяяліся. Так, аб'явіце войны. Бестулане. Это дзе? Далёка. Гэта не варыянт. Занадта. В'янге. Можна. І гэта не складана будзе. Так. Літоўскі кароль. Блін, з ім бы пасябраваць трэба будзе. Схема нейкая была раскрыта пры двары. Хтосьці плануе забіць на майго целаахоўніка Дмітра з дома Ціхаў. Так, трэба знайсці, хто ў гэтым павінны. Я адпраўляю свайго найлепшага майстра шпіёнаў за гэтым. А таксама свайго васала, які хутчэй за ўсё мяне атруціць. Сам дуракот, яму смешна. Так. Мой сіншай скончыў агляды тэрыторыі, кадастравы агляд. Так. І што атрымалася? Ага. Добра, у нас лепей нашыя мапы сталі. Хутчэй будзе прагрэс. Так, кожную тэрыторыю, якую я кантралюю, іх пашырэнне паскараецца. Ён атрымлівае 75 прэстыжа, я атрымліваю 150 прэстыжа. Цудоўна. Гэта я не пабудую, на жаль. Зноў жа не хапае тэхналогія. Што у нас па тэхналогіям? Я так неяк не дайшоў. Эканамічныя будынкі з'явяцца, і не тое, каб далёка доўга чакаць засталося. Прыкладна 3 гады, каб скончыць 5%. Так, знаёмага.
Нас жа мы яшчэ адправілі аднаго персанажа, каб ён займаўся паляпшэннем нашых тэрыторый. Як у нас увогуле справы? Няблага, няблага. Так, я кантралюю толькі Оршу зараз і Мінск. Невялічкая тэрыторыя, насамрэч, пад маім прамым кіраваннем знаходзяцца толькі две тэрыторыі. Угу. Трэба аддаць дачку за кагосьці, поэтому трошки пропусцілі. Самы момант увогуле падрыхтаваць нейкі альянс. Так, мне альянс патрэбны, трэба і дачку за нармальнага кагосьці аддаць. И... Ага, нет, с тобой табе я не отдам, табе 50, моей дочке 17. Вось гэта неблага. Упарты, справядлівы, трошки прыжымісты. Так, не-не, прыбраць. Але ж тытул у яго. Ён там 10 седьмой зямлі калена, невядома хто. Армії у яго, калі ён збярэ поўнасцю яе, яна зберацца можа на 1000, если так. Ну такое. Так, усе старыя нейкія, 61, 56, 37, 72, 28. 28 яшчэ куды не шло. Дзе гэта? Увогуле тут. А я далёка ад нас. Так, далёка. Добра. Хто-небудзь бліжэй. Ага, ён частка, гэта частка нашай сям'і. Чарнобыльскі. Так, Аскільдр таксама. Ну такое сабе. Я жадаю стулы. Ёсць. Якая у вас армія? Так, Тула. 16 гадоў яму. І кантралююць беззямельны. А як так? А, ён беззямельны. Але саюз... А, я зразумеў, ён сынка проста. Але не галоўны нашчадак. Пум-пурум. Што ў яго з тварам? Ну, яшчэ, мне падаецца... Нешта сціснуў вусную проста. Вельмі моцна. Але проста не ведаю. Настрою яго такі сёння. Так, ну, канкрэтна ў яго зямлі гэтых войск не будзе. Нават калі мы аб'явім саюз, там будзе 800 войск, гэта не той, каб шмат. Тут увогуле 483. Так, 17. І гэта зноў жа... Ах ты халера, гэта зноў з кіевскага княства. Блин, злюбліха. Эх, халера. Беззямель нам не патрэбна, але гэта мы аддаем... З-за таго, што ён сын можа з'яўляць... Ну, з-за таго, што ён сын, ён можа атрымаць зямлю пазней, калі яго бацькі памруць. І ў той жа момант гэта дае нам магчымасць саюза з яго бацькамі. Вось таму гэта важна. Там маска была у папярэдняга. А, вось у гэтага нешта з тварам. У яго, ну, пашкоджанне на твары. Ён нейкі траўму атрымаў за сваё жыццё. На пентамент адпраўляецца 2500, дзякуй. Старэйшага атруціць. Там зямля па тыпу невялічкай тэрыторыі, я просто прыйду захаплю іх, калі мне спатрэбіцца. Мне бы, калі б у меня была схема нейкая, пры якой я мог бы атрымаць кіеўскі трон, альбо хаця бы брата вяртаць да нас. Бо наш брат зараз, ну, ён усё яшчэ сядзіць у Слуцку, у яго тытул пінскага княства, які мы яму аддалі. Але ж ён зараз, з-за таго, што захапілі гэтую тэрыторыю, ён зараз падпарадкоўваецца кіеўскаму князю. Так, схему, каб прыдумаць, у яго ёсць дзеці. У асноўным гэта адзін сын, два сына, две дачкі. Сыну 17. За сына мы можам аддаць нашу дачку. Тэарэтычна. Але ён прыме, калі матрылінейны, не, ён не будзе згодны, таму што гэта уйдзе ўвесь... Ага, так. А ці атрымаем мы... Ён кантралюе Любег, які тут паблізу. Ён аддаў тэрыторыю нашу. А не, пачакайце, гэта на Чарнігаў нам і не належаў ніколі, у нас Бабруйск належаў нам. Так, калі мы іх ажанім,
то дзеці будуць лічыцца з боку, ну, гэтага, з яго боку. Гэта не будзе матрылінейныя дзеці, яны будуць нашчадкамі якраз такі караля. Блин. Справа ў тым, што гэта нам не дасць таксама і саюза моцнага. Таму што саюз мы атрымаем толькі... Але ж ён потым будзе... Слухайце, можа быць, інвеставаць рэальна ў гэта? Што ён за хлопец увогуле? Неблагі такі, хоць трошкі параноіку, але астатнім неблагам. Цікава, ці магчыма тут пабудаваць сусветную імперыю, тыпу усіх захапіць? Тэарэтычна магчыма. Гэта будзе складана ўтрымаць, але магчыма. Справа ў тым, што асабіста на некаторых тэрыторыях вам патрэбна вялікая папулярнасць і прэстыж. Чым больш ваше каралеўства, тым больш вы прэстыжа будзеце атрымліваць у прынцыпе. Так што гэта працэс такі бясконцы. Адна праблема. Вам патрэбна хутчэй за ўсё будзе захапіць гэта ўсё за сваё жыццё, бо як толькі вы памрэце, усе падзеляць паміж сабой землі назад. То бок па тыпу з заходам Александра Македонскага. Вось такая справа. Толькі на ўсю тэрыторыю усей мапы ўвогуле. Вось прыкладна такое магчыма, мне падаецца. Так. Глядзіце, якая справа. У яго армія амаль няма. Ну, то бок, тут ён кіруе толькі Чарнігавам і ўвогуле гэта там несур'ёзна. Але ён галоўны нашчадак кіеўскага трона. Калі яго бацька памрэ, але яго бацькі 40 гадоў, то бок памрэ ён яшчэ не хутка, раней, чым мы, нават пазней за нас, наадварот. Але ж у нас ёсць такі варыянт, што нават калі мы ажэнім іх, ён ужо, вось яго сын, стане каралём потым, і у нам будзе вельмі лёгка зрабіць паміж намі альянс. У ідэале матрылінейным бы яго зрабіць, але каб дзеці лічыліся нашымі. Але ж на гэта дакладней пагадзяцца, бо мы не настолькі крутая, ну, крутыя мы настолькі, каб яны ігнаравалі. Вось, гэта неблагі варыянт. Тым больш, што ён неблагі хлопец, насамрэч. Зусім неблагі. Інтрыган, параноік, але астатняе ў яго няма такого, тыпу ён там садыст альбо нешта такое. Давайте за яго. Вядома, у нейкай вайне ён нам не дапаможа, але ж у нас на будучыню, хутчэй жа ўсё для нашага нашчадка, з'явіцца яшчэ і гэты. Можа быць, дзесьці альянсы можна будзе пазаключаць. Так, ці ім патрэбна... Ну, у прынцыпе, ўсё. Сядзім і чакаем. Напады я праводзіць не буду. Зноў жа, чакаем магчымасці. Глядзіце, вайна паміж імі яны Переславль захопяць. Так, натхненне, жадае яшчэ грошай. Патрэбна яшчэ 50. І браня можа быць больш карысная. Ну, па тыпу большай якасці. Давайте, дадзім яму грошай, будзе яшчэ больш крутая браня. Майстар, ламайстар, блин, грошай толькі цягне. Нас паклікалі адразу на 2 паляванні. Каралева Вігдзіс, гэта наша жонка, і наш брат паклікаў да сябе. З абодвума у нас цудоўныя адносіны, але жонка важней, так што едзем да жонкі. Вось сюды. Небяспека ёсць. У адной лакацыі тут, у лесе. Давайте возьмем кагосьці майстра па лясам. Вось, гід па лесу. Цудоўна. Паехалі на паляванне. Отправляемся. У нас есть майстер каравана увогуле? Так, ёсць. Што у нас яшчэ якія пазіцыі не занятыя? Так, дзіўныя шэпты. Я заўважыў, што Тадор, якой у нас майстар якраз такі гід па лесу павінен быў быць. Разбягае мяне больш, чым звычайна. У нас трошкі такія сабе адносіны.
Ён заўсёды сядзіць на іншым баку стола і калі яго заклікаюць да ежы і адмаўляецца ад маёй кампаніі падчас кемпінгу. У нас, магчыма, і не найлепшыя адносіны, але гэта ўжо пачынае мяне не задавольваць. Так. У асабістасці, калі я пачуў, як ён або мне гаворыць. Я буду лепшым каралём, чым ён. Можна доблесць атрымаць. І яго будзе больш стрэса, бла-бла-бла, але ён пакіне наш двор. Так. Майстар караванаў сказаць, але зноў жа ён сыдзе. Можна адправіць яго ў турму, альбо сказаць проста ў Валецыю. Альбо сказаць, мне падаецца, гэта проста вецер. Вецер не варыянт, бо прэстыж нам зараз увесь патрэбны, які толькі ёсць. Таму мы будзем зараз рабіць усё, каб яго захаваць. Мы можам самі з ім пазмагацца. Мы майстар ваяр, у прынцыпе, такі. Ну такі сабе ваяр. Просто ён яшчэ горш за нас. Так, ён дрэнны баец. Ну давайте тады. Ён ўсё роўна нам ужо сыдзе. Ага. Ён перамагае нас. Халера. Не вельмі ўдала атрымалася. Пазмагаліся. Там 20% толькі было на гэта. Так, мы прыязджаем до нашай жонцы. Жонкі. На паляванне. Яна будзе кіраваць паляваннем. Мы ўжо не малыя ўвогуле. Нам 49 и 59. Так, корявая грудка разбили лагерь. Угу. Яна ожидая полявать на зайцатруса. Добра. Это будет простое полявание. Але чамусьці верагоднасць поспеху вельмі нізкая. Мы что, не паляўнічы ўвогуле? Ну так, мы не паляўнічы. Ніхто з нас паляваць не умее. Основная тема у нас была просто рекреация, тому... О, заўважылі. Что там атрымліваецца? Блин, збег. Ну, нейкае простае у нас паляванне атрымалася. Літаральна амаль адразу заўважылі і ўсё. Ніякіх падзей не было. Ну, гэта было ўсё роўна адпачынак. Мы трошкі сабе знакамітасці атрымалі прэстыжу. Таксама яшчэ гэтай легітымнасці. І вось у нас з'явілася жаданне займацца больш ахотай. У нас з'явілася першы досвед у гэтым у 49 гадоў. Так, мы можем з Русланом дамовіцца аб альянсе. Давайте. Няхай. Ёсць верагоднасць. Ну, я нават не ведаю. Я жадаю придумаць нейкі варыянт, каб мне было больш арміі. На жаль, сабраць я не магу. Чаму? Так. Добра, альянс заключылі. Мы вяртаемся назад і мы знайшлі праход каля Барановічаў. Так. Я бачу... Так. Вось зноў. Шлях з тых самых. Шлях з мураўёў. Вельмі забабоны ёсць у нашага Ніклата з Ростокі. Ён не жадае, каб мы пераязджалі праз іх. Але ж мы не можам сабе дазволіць стрэса шмат. Ну давайте, карацей, не гледзячы на стрэс, паспрабуем. Вось, атрымалі сабе яшчэ з прэстыжу. Мы сказалі, мы поедем, мы правядзем. Ён вёў нас, але ў выніку мы правялі ўвесь караван, а ён пайшоў абыход. Прыехалі дадому. Так, з арміяй. Знізіў ўзровень нашага двара. Я магу не хоць нешта зрабіць з гэтым. Васалы. Добра. Шампіньёны нашыя. Зарабіў. Ён зрабіў шчыт караля Глеба. Это мы? Так, гэта мы. Кароль Глеб, это мы. За наш шчыт зрабілі.
Знакомитость нашей династии подвышается, и бонусы для двора. Давайте возьмем себе. А, это шчыт для двора, литерально для двора. Яго там и трэба повесить. Так, бярем, у нас есть трошки месца. Вось, шчыт. Ёсць. Удобненько. Секрет раскрыли. Мой вассал Рагвалод. У нашага вассала Рагвалода адносіны з прыслугай. Угу. Окей. А, яна пры яго двары з'яўляецца майстрам таямніц. Блин, ну мы можем альбо отправить яго ў турму. І цікава, што потым будзе, бо хто атрымае яго зямлю? Зямлю атрымае яго сын. Блин, я не магу яго ў турму адпраўляць. У нас ім нармальныя адносіны, і ён мне патрэбны пры двары. Васал, якога хрена? Што ты робіш? Але гэта пра гэта ведаюць ужо ўсі. Таму без розніцы. Гэта я магу проста дрэгаваць на гэта. Ну давайте не будем яго ў турму адпраўляць, пакінем пакуль просто на іх уплыў гэты. Яшчэ адзін секрет. Мой вассал Ваюта. Ваюта гэта хто? Битула. Сын Рагвалода і, я так разумею, бастард, так. Ну і вось, мы даведаліся, дзіцё ёсць. Адзін з дзяцей у яго, гэта яго бастард. Ну, хто бы мог падумаць? Мы там можем яго так-то тэарэтычна адправіць. Вы паглядзіце на гэтага васала. Зараз толькі яго тэрыторыя падсвечана. Ён кіруе ўсім гэтым. Смаленскам, гэта тэрыторыя Смаленска. Ну, пад кантролем каралеўства. Не каралеўства, а княства яго, скажем так. Таму што мы аб'ядноўваем тытулы, і мы кіруем ён адзін з нашых васалаў. І атрымліваецца такая справа, што ён кіруе большай арміяй, чым мы. Мне з ім праблема мець, гэта такое сабе. У турму я магу паспрабаваць яго пасадзіць, але гэта можа нават не атрымацца. Так. Я расслабляюся ў сваім замке у канцы дня, калі моя дачка і нашадак Ярослава прыходзіць, і я бачу незадаволеная. Твой кузен, Татьяна, такая пачвара. Яна заўсёды... Яна ходзіць за мной і гаворыць аб тым, наколькі я не падыходжу як твая, ну, спадкаемца. Таму што яна атрымае, наша дачка Ярослава атрымае тытулы нашы. Яна будзе каралевай. Яна гаворыць, што я не падыходжу як наступная каралева. Так, можна завітаць яе, каб пасядзець, проста паразмаўляць, паспрабаваць ёй дапамагчы разабрацца з гэтай крытыкай. Можна пагаварыць з Татьянай наконт гэтага. Альбо сказаць, якога хера ты ўвогуле да мяне ходзіш? Давайте з ёй, з Ярославай, са сваёй дачкой паразмаўляю на гэты конт. Разабрацца з гэтай крытыкай, таму што ёй прыйдзецца гэтым всем займацца. Так, яна жадае майго савету. Сказаць, што ў вас паміж вами значна больш падобнага, чым ты думаеш. І мы зможам, з-за таго, што мы ачмурэны дыпламатам, можам у выніку гэтую сітуацыю заглазіць. Альбо неяк нешта зрабіць з Татьянай, ну, по тыпу, каб яна так больш не рабіла. Давайте дыпламаты. Мы же майстар дыпламаты. Там 99% поспеху. Так, меркаванне аб нас. Цудоўна. Вы паглядзіце, я даўно ў турму не захадзіў. У мяне ў турме колькі? Раз, два, три, 4, 5 чалавек сядзіць. Што тут робіце ўсе? Вы хто такія? Што з вами такога? Давайте іх усіх. Я не магу з іх адправіць. Так, я не магу іх выкупіць, таму што чаму? Напрыклад, ты.
Просто не прыме. Можна просто вызваліць іх усіх. Масава. Таму што навошта яны мне? Дом Кімелоя, гэта ўвогуле нізканароджаныя. Дом Вайга. Вы што за дынастыя і дзе ваш лідар? Тут? Ага, эстонскія нейкія. Цікава. Чаму я яго не магу яго... Тацяна не прыме гэтага. Я не разумею, чаму мой васал не выпусціць чалавека. Дзівосна. Давайте без родных выпустим. Пехна. На волю ідзі. Ты у нас безродны таксама на волю ідзі. Што ён... А можна даведацца, што ён нарабіў? Альбо яго просто ў закладнікі ўзяў? Так, у яго няма ніякіх, чаму я яго трымаю. Няхай на волю ідзі. А вы... Вось ты яшчэ можаш ісці на волю. Я не ведаю, калі вы тут пролезлі, але... Ваша праблема. Так, 2,4 гады яшчэ у нас сядзяць. Кімелоя, гэта у нас... А, ты ёсць лідар гэтага дома? І ты беззямельны зараз. Складана быць табою. Ну, может, давайте яго вызвалім? Таму што навошта ён нам? Дыпламаты, у яго альянс... А, не-не-не, ён там выйдзе яшчэ супраць мяне збярэ армію. Так, і яго васал... Угу. Кім ты праходзішся ёй? Яна ж з дома крывічаў. Чаму ты пры яе... Не разумею. Домашні арест? Ну, давайте мне ведаю, я магу яго выпусціць. Вольны, ты пасядзіш. Таму што твой лорд гэта з Аполья, а яны нашыя ворагі, мы з імі змагаліся не так даўно. Амністыя, так. Была бы не праблема, каб яны самі не... А, ну гэта хутчэй за ўсё пасля вайны, гэта проста закладнікі. Мы даведаліся, што ў нашага санішаля ёсць нейкія... Гэта самае, дэвіянтныя паводзіны нейкія. Так, хто тут уварваўся нашу амуніцыю? Так, ты наш васал. Малады яшчэ зусім. Колькі табе гадоў? 15. І гэта з нашай, ну, прыдворнай. А, гэта ж тое, за якой я праглядаю, я яе вучу. Вышата нашкодзіў сабе. Але нам пашанцавала, што Васіліса выбегла на вуліцу, адразу пашла, расказала ўсім, што яны нарабілі. Яна гэтае самае, ну, праўдзівая, шчырая, вось. Так, добра, давайте захаваем гэтую рысу, няхай яна будзе ўсё яшчэ шчырая. Мы ж не нейкага лорда рыхтуем, яна проста будзе пры двары. Так, да наступнага ўзроўня у нашай дынастыі ўвогуле гэта яшчэ палову мы толькі набралі, яшчэ прыйдзецца пачакаць. Добра. Колькі? 17 месяцаў да новай тэхналогіі, якая не вельмі шмат чаго зменіць насамрэч, просто трошечкі дапаможа. Арыгана, шкодніца. Так, мой васал Кірыл набліжаецца да мяне, раззлаваны, у яго вачах раззлаванасць, і ён трымае ў руках кота. Котку. За шыварат трымае яе. Ён тыча мне котом у твар, коткай. І я гляджу, і гэта моя дарагая Арыгана. Я знайшоў гэтага маленькага монстра сярод маіх рэчаў. Усё, што не было пацарапана, было ўсё абасцана.
Я табе кампенсую, альбо просто гэта просто код. Супакойся, гэта просто код. Перк дыпламаты у нас новы. Так. Сапраўдны кіраўнік. Верагоднасць таго, што прымуць нашу васалізацыю падвышаецца. Ну, бо мы можам невялічкаму камусьці прапанаваць просто стань маім васалам. Вось, напрыклад, ты. А, не, у яго ўжо ёсць лор, таму хутчэй за ўсё не. Пашлі нас. Новы лідар, новы культурны лідар, як звычайна. Таму што яго трошкі больш... У нас зямлі літаральна прыблізна аднолькава. І каб не Пінск, то мы бы дакладна былі лідарам усяго. Слухайце, ён зараз... Што ты даследуеш? Гэта даследуецца самастойна, а ён абраў ужо іншы яе прыярытэт. А не, ён сам даб'е. Цудоўна. Праз 8 месяцаў будзе новая тэхналогія. Чакайце-ка, на нас літоўцы напалі? Так, але на літоўцаў больш армія, чым у нас. І я нагадаю, ён нам сябар. Давайте вывучым балтыйскую мову. А то неяк там яны ўсе нас ненавідзяць, а мне зараз... Я паміж двух вагней. Літоўцамі і кіеўлянамі. Літоўцы мяне не любяць, але ж сябры мае... Кіеўляне нам таксама апынуліся не сябры. Калі вяртаюць нам назад Пінск, то ніякіх праблемаў няма. Можна лічыць усё ў парадку. Так, у нас ёсць меч, які ўжо амаль сапсаваўся. Можна адрамантаваць яго. Так, альбо знішч... Ну, такое сабе. Ну, давайте, можа... А чым я... А у мяне дзіды дзве там ёсць. Не, халяра з ім. Няма, не будзе. Зламаецца і зламаецца. Яшчэ пару разоў спаліцца ў падзе і ўвогуле нікому не патрэбна. Так. Майстра караванаў кудысьці забралі. А што адбылося? Так, пачакайце-ка. Нас раскрадаюць. У нас эстонскі баннер гэты забралі пры двары. Ах, вы ж. Мы страцілі артефакт. Няма баннера эстонскага, які мы захапілі. Вось жа халера. Так, блин, а рейд мы не адаб'ем, так? Хутчэй за ўсё не. Я бы мог паспрабаваць за гэтымі рейдерамі пагнацца. Але армія ў іх больш, чым у мяне. Так, у нас нешта памёрла людзей. Пры двары у нас зараз не хапае антыквара. Вось ты падыдзеш, чэмпіён. Будзеш ты гэтым займацца. Майстра караванаў. Ты будзеш займацца. Майстар коней. Цудоўна, у нас ёсць хапае тых людзей, якія скралі. Так, у нас вось гэты рейд літоўцаў у 5000 амаль чалавек прыбег да Мінска, забраў наш баннер і вось, калі ласка, мы тут. Ёсць нехта больш падыходзячы. Ёсць. Давайте-ка сенешалі змянім. Змяніць сенешаля 200 нашага прэстыжа. Ён устраціць меркаванне аб нас. Аллера. Ну, нічога, ён там ўжо даволі стары, можа заменім. Так, і целаахоўніка наша. У нас няма целаахоўніка, і ніхто не падыходзіць. Халяра з ім тады. Абыдземся неяк. Это Джокамас. Так, глядзіце, рэйдеры зараз страчваюць ежу. Што за каралеўства Самбі? Гэта дзе? Вось гэта. Добра. Літоўцы так-то першага нашага персонажа згнаілі ў турме. І жонку яго ў наложніцы забралі. Так. Я ўсё яшчэ незадаволены, што так у нас гульня пачалася. Я думаў, што кіеўскаму княству можна давяраць, дык яны ўзялі і Пінск адабралі. Так, сакрэт. Рагвалод, так, што Гелена? Хто яна такая? Дачка Рагвалода. Яшчэ адзін бастард.
А ё-моё. Яшчэ одну рэч даведаліся. Наш майстар шпіёнаў нешта не туды падглядаў гэты час. Так, ён зараз спрабуе разграбіць Полоцк. Давайте-ка мы з гэтым скарыстаемся. Можа быць. Блин, ну ўсё роўно там да халеры арміі яго. Калі б ён спрабаваў узяць гарады гэтыя, яшчэ куды не шло. Ну ось. Ён літаральна яму 10 дзён патрэбна. І пайшоў далей. Нарэшце, у нас новая тэхналогія. Гэта значыць, што мы некаторыя будынкі можам палепшыць. Вось гэты палісаднічак. Альбо можа сканцэнтравацца і забіць і вось гэта пабудаваць. Патрэбна ў 2 разы больш грошай. Добра, а на цябе няблага. Арміі не значна больш, але ж абарона падвысіцца. Давайте вось гэта. Абарона будзе. Ёсць варыянт захапіць лукі, якія зараз пад шведамі. Я думаю, гэта неблагі варыянт. Вызвалілі аднаго з нашых чэмпіёнаў. Там пры ўзяцці Мінска аднаго ўзялі ў палон. Наша кузіна Тацяна Ярославна вельмі незадаволеная, яна злуецца, што разрабавалі яе горад. Так, просто пракляць гэтых літоўцаў. Альбо даць ёй грошай. Даць грошай няблага, але ж у нас іх не той каб шмат. Толькі што я патраціў нормально так. Час такі, Тацяна, так. Ну, блин, давайте грошай ёй дадзім. Арыгана раскрыла сакрэт. Мяу. Я гляджу на тое, як Арыгана кінула перада мною скрутак мне пад ногі. І ён запечатаны маім майстрам караванаў. Так. Бла-бла-бла. З-за таго, што я не веру ў Богу. Яна атэістка. Толькі падумаць. Можна сказаць усім, а можна пакінуць гэта сабе. Няхай будзем ведаць, але не будзем нічога з гэтым рабіць. Яна ўсяго-то майстар караванаў, гэта не вельмі важна. Моцныя васалы чакаюць пазіцый пры двары. Гэта вышата, вось ён вырас. І зараз жадае месца пры двары. І гэты васал яшчэ жадае месца пры двары. І ў яго нават яшчэ больш верагоднасці, што ён будзе ўсё ж такі трапіць. Эх, халера, не буду. Не буду. Так, а ты хто такая? Аграфена Ціхаміраўна з Віцебска. Калі яна памрэ, мы страцім зямлю. Вось гэтую тэрыторыю Віцебска. Слухайте, блин, мне есть жаданне у кагосьці забраць тытул нейкі. Альбо не тытул, а просто зямлю потым сказаць, вось, это маё зараз. Я чакаю, можа, пакуль літоўцы... Ведаеце, вось калі б дачакацца дастаткова доўга, ўжо позна. Калі б мы маглі доўга пачакаць, то літоўцы маглі бы проста... Гэта вельмі вялікая армія, ёй няма чаго есці на гэтых тэрыторыях. Яна сама сябе жэрці пачынае. І вось каб я мог гэтым... Ну, ўсё, зараз ён перайдзе на гэтую тэрыторыю, Браслаў, і ўсё. Бывайце. Усё, ён перадаў зараз усю ежу і зараз будзе тут набірацца прыпасамі. Няма чаго там рабіць. Ён праходзіць наскрозь, ён не збіраецца спыняцца. Добра. Я магу накіраваць сваю армію і захапіць вось гэты кавалачак. Чакайце-ка, змянілася нейкі расклад змяніўся. Хто ты такі? Я камусьці штосьці павінны? Я не разумею зараз. У нас есть, показывается, что у нас есть... Мы камусьці штосьці павінны.
Я не могу... А, я не могу объявить войны, бо у меня нема грошей. Усё зразумеў. Ну, вось яго армія памяншаецца, але мне патрэбна, каб ён страціў цэлых 800 войск. А чаму мне памер арміі змяняецца? А, таму што мне грабяць мою тэрыторыю. Алера. Ці нейкая... Ці магу я правесці нейкую рэформу, змену, каб у мяне было больш войск? Каб яны на мне больш аддавалі войск, мае васалы. Племянныя. Моцныя васалы. Угу. Ён гаворыць... Пачакайце-ка. Ага, ён мне не накіроўваў войскі, бо лічыць, што я не паўнавартасны, я не павінны ім кіраваць. Але ж гэтая зямля... Ну, гэта два сыны. Вось на гэтай частцы тэрыторыі ўвогуле цікавая рэч адбываецца. Бачыце, вось гэтыя два сцягі? Гэтая тэрыторыя была падзелена паміж двумя сынамі нашай кузіны. Вось. І яна была сапраўдным лідарам. Вось, але і яна прапанавала далучыцца да Белай Русі. Ну, ўвогуле, альбо я прапанаваў ёй, ну, карацей, было лёгкае пагадненне. Мы просто далучылі тэрыторыю нашага саюзніка, нашай кузіны. Вось, і потым яна памерла, і ў нас з'явіліся два, як яны, кім яны нам праходзяцца? Ну, карацей, яе сыны. Вось. І яны ўжо не лічаць мяне паўнапраўным лідарам. Так, моя жонка... Яна вельмі добра спраўляецца з адміністратыўнымі справамі. Вы паглядзіце, 20. Каб хтосьці ўмеў яшчэ. А яна жадае правесці некаторыя праекты ў Гродна. Няхай. Займайся сваімі праектамі. Яна палепшыць Гродна. За гэта. Так, увогуле, наконт Гродна. У нас ёсць з Гродна трошки канфліктная сітуацыя. У Гродна вера в ідэалізм ад літоўцаў і культура літоўская. І гэта не тое, каб павінны ў гэтым хтосьці, я не упэўнены, як яна ўвогуле альбо распаўсюдзілася, альбо як. Можа, давайце іх неяк далучым, бо Гродна неяк зусім ад нас драйфуе. Так. Дзе? Прапанаваць культуру. Культуру мы не будзем, а вось рэлігію мы будзем змяняць. Давайте рэлігію памяняем, як мінімум. Гэта знізіць нездавальненне людзей на гэтай тэрыторыі і хутчэй будзе адбудоўвацца. Бо вера ў нас канфліктная. Ну, у нас з ідэалізмам канфлікты ёсць. Гляджу, як паляпшаюцца ўвогуле тэрыторыі. Тэрыторыя па краху становіцца ўсё лепей, але не паўсюль, на жаль. Канцлер уразіў нашага суседа. І ўзровень нашага двара падаюць. Чаму падаюць? Які ўвогуле у нас зараз узровень? А, ну, ўсё яшчэ дастаткова. Добра, пакідаем. І нейкая падзея пры двары. Наш чэмпіён. Здаровая спаборніца паміж маімі байцамі, чакаецца паміж маімі байцамі. Але не пагадненне паміж Всеволодам і Сенам мыслям увогуле пагаршаюць настрой у прыдвары ва ўсім. Всеволод лічыцца больш здольным. Так, але ў сямамысля гэта ніяк, ён ніяк гэта зразумець не можа, у іх вялікая розніца ў сіле. Так. Ён не разумее свайго недахопа, сямамысль. Всеволод, толькі адзін з нас можа быць найлепшым шампіньёнам нашага караля. Сустрэнемся звонку, і мы разбярэмся з гэтым. Всеволод адказвае: я перажу тебе на кавалкі там, дзе ты стаіш, калі б гэта не было, калі б тут не было нашага лорда.
Ты сонный огр. Выбачце і выбачце, і я магу выратаваць твою, ну я як это не выратую, а адпушчу твоё жыццё. Найлепшы шампіньён аргана, так. Можна прапанаваць, каб яны змагаліся. Так. Даць ім клінкі проста для трэніровак. І яны могуць, хтосьці з іх атрымае траўму, я ведаю, хто з іх атрымае траўму. Наш сіні шаль увогуле. І сказаць ім, што вы на адным баку, але яны будуць усё роўна паміж сабой яны будуць злавацца. Ну давайте, няхай змагаюцца, але трэніровачнымі лязамі. Ну як гэта, мячамі. Ну, вядома, Всеволод Лопухін пабіў майго сямысля Субіславовича. З дома Субіславовичаў. Прапанова альянса. Што? Альянс з літоўцамі. Літаральна пасля таго, як яны аграбілі мяне. Ну нічога, я пагадзіўся. А ведаеце, што гэта значыць? Як толькі ў мяне з'явіцца грошы, мы пойдзем на Кіеў. Таму што наша агульная армія гэта, ну, кабзда. У рэгіёне няма такога, каб нават канкурыраваць з гэтым. Арэгана прыносіць падарункі. У цемры я іду... Так, я іду скрозь калідор, і мне сустракае два сініх вока. Раздаецца ціхі мяў, і арэгана скочыць мне на калені. Не, пачакай. Follow me as across the hallway. Ну, просто скочыў мне на калена. Ён ужо... ну, ужо даволі шмат гадоў. Ну, прайшло так-то, мы самі састалелі ўжо 52. Так, усё яшчэ прыносіць мне падарункі. ВКЛ ствараецца. Тут адзінае, што я не ўпэўнены, ці можна стварыць, ну, такую... У нас две паўнавартасныя дынастыі. Мы зрабілі... У нас саюз, але саюз сяброўства. Не кроўны. А гэта значыць, што ён не працягне далей за нашае жыццё. Мы вывучылі балтыйскую мову. І можна даслаць яму пісьмо. Мы круты дыпламат, таму давайте яму адправім. Яму спадабаліся тое, што, ну, ведае, ён даведаўся пра тое, што мы вывучылі на балтыйскам, размаўляем. Так, франкцыя была спынена. Василиса, якую мы вучым. На Пентамент праводзіцца 10 тысяч. 10 тысяч. Дайце-ка пагляджу. Ой, не тое. Зараз. Што ў нас увогуле у топе? Пентамент у топе. І ачмурыць як далёка. 27 500. Так, Василиса, якую мы трэніруем. Яе вучылі кантролю васалаў. Нагадваю, яна у нас не з'яўляе, не будзе лордам нейкім. Яна хоць і з дома Ізяславу, але не будзе яе... Ніякая зямля яе не чакае. У яе ёсць бацькі, жонка яе, антыквар наш. Антыквар нават не ў нас, а ў каралевы Вігдзіс, гэта нашай жонцы. Ось, то бок яна нам нікім не прыходзіцца. Так, што яе трэніроўка, гэта урок па кіраванню васаламі. Я жадаю, каб рэчы проста... Рэчы як гэта? Не зрабляліся. Боже, што за слова? Рэчы адбываліся у свой час. Калі будуць арблівыя і дам сваім суб'ектам працаваць за іх хуткасцю, я буду кіраваць мудра. Добра, няхай будзе тэрплівай. Не самая благая рыса. Памязанне. Добра, да нас прыходзяць розныя госці, якія маюць тытулы ў Літве. Новы перк дыпламатычны. Напісанне гісторыі. Легітымнасць расце на 5%, кожны раз, калі мы атрымліваем. І... Так, што гэта за рашэнне?
Угу. Дазваляе абменьваць грошы на прэстыж, падвышаючы папулярнасць нашай сям'і. Ну, не зусім варыянт, бо грошай у нас няма. Так, да Киева. Киев зараз 5000 войск. Калі мы паспрабуем... зноў жа грошай няма. Я нават не магу паглядзець, каму я там вайну магу аб'явіць. Чакаем грошай. І тады можна ўжо ўзяць і прыкінуць, ці можам мы напасці ўвогуле на іх. Пазіцыя Сенешаля вызвалілася, і ў нас было каго паставіць на яго месца. Вось он, Сенешаль. Калі ласка, ты наш Тадор, займіся гэтым. Супраць нас стварылі фракцыю. Хто? Прызыў да вайны. Ага. Мой дорогий брат, я призываю тебе до нашего альянса и приєднатися ко мне у войне супраць тирании короля. Мой брат сам паўстаў супраць гэтага самага киевскага князя, и война наступила раней, чым я разлічваў. Я прымаю гэта. Калі ласка, мой сябар. Ага, я павінен быць... Блин. А я не могу гэтую войну прызываць літоўцаў, бо яны не з'яўляюцца... Я не з'яўляюся лідарам гэтай войны. О. Регана памёрла. Так. Я не буду зачитывать, вельмі сумненько, котик памёр. Мне будет табе не хапаць. Добра. Ёсць яшчэ варыянт зрабіць так, садраць скуру з Рэганы, каб ты заўсёды будзеш са мною побач, і скуру кота, які дадае не трошкі прэстыжу. Скуру зрываць мы не будзем. Всё. Падымаем армію. Паспрабуем зрабіць нешта з тым, што ёсць. Глядзіце, наш брат падняў яшчэ нашага васала, армію нашага васала. Мы гэтага не можам зрабіць, а наш брат дамовіўся. Прашараны мой брат. Збіраем армію ў адно месца. Пробуем з гэтым нешта зрабіць. Будзем ісці туды, куды ідзе ён. Таму што літаральна мы не можам гэтага сабе дазволіць ніяк. Ну, па тыпу, падзяліцца, тут армія ў 5000. Нам патрэбна ўся армія. Так, ты можешь просто просачыць за... Блин, вось ты. Можна далучыць да арміі майго брата. І з ёй пойдзем. Гэтай арміі будзе патрэбна шмат рэсурсаў, бо яна будзе з'ядаць усё на па сваёй дарозе. Але ж нам важна бойкі перамагчы, а не вось гэта ўсё. Брат, спынісь хоць на момант. Так, тут бойкі яшчэ, але гэта не вельмі важная бітва. Ён ідзе кудысьці сюды. Хутчэй за ўсё захапіць гэты горад? Давайте мы мікракантролем будзем. Тут шмат прыйдзецца мікракантроліць. Одну армію сюды, другую армію тут пакінем. Яго войскі прыйшлі сюды. У яго ёсць невялічкі саюзнік, гэта яго. Сілезіі. Ён удзельнічае ў гэтай вайне, альбо не, яны збіраюцца, яны спрабуюць захапіць тэрыторыю Кіева. Я зразумеў, чаму мой брат паўстаў, хутчэй за ўсё, таму што ён тут атрымліваецца, адбываецца захоп зараз. Вось гэтай тэрыторыі, бачыце, як яна пересопніца, вось я бокам неяк чытаць. Каля Турова, вось гэта ўсё. Гэтая тэрыторыя належыць аднаму васалу, і яна зараз у бойцы з кімсьці яшчэ тут, паміж васаламі разборкі. Вось. Але сам князь вось тут знаходзіцца. Мы зараз паспрабуем нешта гэткае. Давайте, у яго адна вялікая армія, можам скарыстацца гэтым.
Вітаю, Мета Ігоре, вітаю. Ці цяжка мне стрыміць? Не. Зусім не. Так. А дзе моя? Дзе моя другая армія? Я армію згубіў. Усім не рухацца. Я армію згубіў. А, яе дзве тут, вось, усё. Просто ежы ніякой не хапае, блин, на две армії такія здаравенныя. Чарнобыль возьмем. Вось як вот Скінстан такая армія згубіў. Ну так, і там армія атрымалася. Гэта быў мой галоўны васал. Кожны дзень, акрамя уікенда. Я скажу, складана доўга стрыміць. Ну, по тыпу, у один раз стрыміць 4 гадзіны, напрыклад, гэта вельмі складана. Асабістасці больш за ўсё дабівае, калі складана прыходзіцца перакладаць. Это шмат энергіі патрабуе. Да халеры. Вось. Большую частку, насамрэч. Я быў бы шчаслівы, каб я гуляў у гульні на беларускай, і мне патрэбна было гаварыць толькі на ёй, а пераключацца паміж моваў мне гэта капста. Ну, гэта самае складана. Куды Беларусь без Чарнобыля? Мы, увогуле, у нас бойка зараз з Кіевам за тое, каб вяртаць нам назад Пінск. О, слухайце. Порту Чарнобыля. Гэта што значыць? А, во, мы можам перахапіць частку яго арміі. Калі паспеем. Это будзе ідэальна. Таму што тут у нас войска трошкі больш, чым у яго, і яго кавалак арміі увогуле паспеем? Не паспеем? Ён паспее туды войскі прывесці свае? Блин, ён сыходзіць. Давайте Киев возьмем. Этой армией. Бо мае васалы, ну, этой, мой сябар, ён пайшоў увогуле, блин, 5000 наближаецца гэтая армія. Адыходзім. Зараз. Трэба сустрэць іх кулаком аднім. Таму што ў 5000, ну, мы можам іх перамагчы, у нас хапае арміі, але ж нам патрэбна быць у адным месцы. 10 прыкладна на адным месцы. Грошай нейкіх не хапае. Я толькі зараз заўважу, у нас па грошах, мне падаецца, гэта штраф дае нейкі. Так, мы страчваем, мы губляем грошы яшчэ. Блин, халера яго ведае. Вайну гэту зацягваць мы не зможам, насамрэч, што такое сабе. Аб'яднаем з арміяй Слуцка. Вось, няхай за ёй ідзе. Там атрымліваецца 4700. І зараз до 5000 я яшчэ магу сваю прызваць. Вельмі асцярожна, зараз любы манёвр неудалы, і мы прайгралі усю вайну. Бо арміі прыкладна аднолькавыя. Так, зноў паміж Яраславай і Тацьянай нейкія... Так... Пад маім кіраўніцтвам яны навучыліся разумець і давяраць адна адной. Цудоўна. Яны сталі сябрамі нават. Як мы пасварыліся з Кіевам, мы сядзелі сабе, нікога не чапалі, ваявалі з Новгарадам, яшчэ бралі Маскву і гэтае ўсё. І вось у пэўны момант я такі пайшоў на вайну на Новгарад і спрабаваў захапіць гэтую тэрыторыю. Кіеўскі князь, быў маім сябрам у гэты момант. У нас не было альянса, але добрыя стасункі. У нас ўсё цудоўна, мы перапіску вялі. А потым яны бяруць, нападаюць і адбіраюць у мяне Пінск, Луцк і Бабруйск, і Клецк. Вось, і поўнасцю заход падбываецца усяго майго васала, майго брата. І ў выніку мой брат зараз зрабіў паўстанне супраць кіеўскага князя, таму што ён не лічыць яго сваім лідарам. Вось. І я далучыўся да гэтай вайны. Я жадаў і так адчапіць назад, таму што, калі паглядзець, вельмі бачна, дзе нас пагрызлі. Ну, вось зараз Пінск вылучыўся. Бачна, так? Там перашэйк вось такі вось паміж Гродна і Мінскам. Вось гэта адзінае аб'яднанне маіх тэрыторый было, стала за дзеяннем кіеўскага князя.
Блін, ён зараз нападе на гэтую невялічкую армію. Ай-яй-яй. Я жадаю, можа пазмагацца. Ці трымаецца ў мяне вось з імі сустрэцца? А, давайте будем прынадай. Гэта войска будзе у 1900, і оно будзе браць Кіеў. Пяцітысячная армія пайшла далей. Пакуль у гэтай вайне мы не перамагаем. Просто існуем. А чаму? Што гэта за знак такі? Занадта высокі ўзровень. Ага. Нам трэба асада. У нас не... Гэта там яны ўмацавалі свае сцены, і мы доўга будзем браць Кіеў. Нам літаральна прыйдзецца сядзець, а яны доўга змогуць у асадзе сядзець. Так, а тут можна абіраць увогуле так, поле, і гэта ўплывае моцна. Лес, поле ці багна. Так. Ну, па тыпу зараз яно... Я магу дзе пабіраць і пазмагацца, але ж колькасць войск уплывае больш, чым што-небудзь з гэтага. Так, ён зараз накіраваўся ўзімку велізарнай арміі, усей на Мінск пайшоў. Мы не зможам яго ад Мінска выбіць, ну, таму што мне патрэбна сабраць... Яму патрэбна сабраць толькі сваю армію, мне трэба з нейк са сваім братам дамовіцца. Што складана само па сабе. Так, Кіеў мы браць будзем даволі доўга. Займе некаторы час. Ну так, ён... А, не на Мінск пайшоў, ён пайшоў на Слуцк. Кудысьці туды. Справа ў тым, што зараз зіма, ён ідзе там за войскамі ганяецца дзесьці, гарады ён не бярэ ў гэты момант. І ежы ў яго арміі не хапае ўжо. Крыху скончваецца поўнасцю. Так, трошкі недахоп. І ўзімку, зразумела, ежы яшчэ менш. Тут не такая тэрыторыя, на якой можна велізарную армію пратрымаць. Вось, а наконт поля, гэта літаральна на якой лакацыі будзе бойка. Я бы скарыстаўся бонусамі сваёй арміі, але ў мяне яна даволі збалансаваная. А не збалансаваная, яна... У адной арміі больш лукаў. Ага, ну яны падзяліліся. Так, пазіцыя персанальнага чэмпіёна звольнілася, ён памёр. Застарэў. А ў мяне няма каго паставіць на яго месца, так? Пазіцыя майстра над канямі таксама. Ёсць такі ў мяне падыходзячы? Вось ёсць. Діміт, давай ты будзеш. Аднаногі. Не, давай-ка ты будзеш. Альбо... Не, давайте яго і пакінем. Цудоўна. Майстар над канямі. І чэмпіён мой. Але... Прэстыж дае чэмпіён. Блин, неблага. Давайте чэмпіёна назначым. Тут мне патрэбны лідар. Можна быць самастойна. Давайте не будзем рызыкаваць сабою, паставім вось гэтага. Не толькі колькасць, але і склад самого войска. Цяжкая конніца шмат чаго выносіць. Так. Так. На жаль, у мяне в маёй арміі поўнае ўсё, што ёсць, толькі лёгкая конніца, ну, ўсё, што я мог набыць, літаральна там мела сэнс з варыянтаў. Цяжкая дружына ёсць, цяжкая пехота, лёгкая пехота і гэтая самая кавалерыя лёгкая і лукары. Ось, но, але ж гэта самае лепшае, што я зараз магу ўвогуле себе дазволіць. Дружына ўвогуле там продвинутая халера. Это суперармія на гэты момант. Асада ўсё яшчэ ідзе. Ну, забіраем, літаральна, вайна будзе, яму патрэбна, каб захапіць большую тэрыторыю, яму патрэбна падзяліцца. Ну, па тыпу на розныя кавалкі арміі. Бо гэты вось кулак у 6500 разбіць нам будзе даволі складана. Так, месца ў савеце, нам маршала няма. А хто ёсць вассалы падыходзячы? О, вось ты. Камандзір. 26. Мне патрэбна табе армію нейкую аддаць абавязкова. Я магу пераназначыць? Ён ужо кіруе іншай арміяй. Добра.
Калі мы возьмем Кіеў, гэта будзе вялікая перавага для кантроля. Ну, па тыпу, для перавагі ў вайне. Вось, але зараз ён возьме Слуцк, і гэта таксама дрэнна, таму што для яго гэта яго мэта. Так, хто ты? Евна з Мемелю, наш госць, у яе дом Мемель, і ў яе ёсць нашадак яна тытулу самагіцкага, то бок вось гэтая тэрыторыя, у яе ёсць тытул гэты. Але, на жаль, яна зараз без тытула. Ну, у сэнсе, без зямлі. Можна гэтым сказаць... Ну, мы зараз з Літвой спрабуем сябраваць, правильно? Так што гэта не патрэбна. Я магу прызваць яго ў бойку? Не магу. Я прызову яго ў бойку, калі на мяне нехта яшчэ нападзе, няхай он мяне бароніць. Аб'явіць вайну мы таксама у нас не атрымаецца. Грошай у нас няма. Што ж за халера, а? Чэмпіёнаў недахоп. І грошай няма, каб чэмпіёнаў набіраць. Нічога няма. У нас нічога не хапае паўсюль. Ну што вы там, велізарная армія? З голаду не памерлі яшчэ? Магу паглядзець, што ўвогуле канкрэтна колькі зараз рэсурсаў у яго арміі. Вось, яны пачынаюць паміраць ад голаду. Актыўненька. Ён аб'яднаў гэта ў одну армію, прыпасаў яшчэ на некаторы час яму хопіць. І возьмуць яны горад праз 50 дзён. А нам 5 месяцаў яшчэ Кіеў браць. Так, Житомир, мне падаецца, так, узялі. Тут Корсун. Добра. Пераславль. Давайте Пераславль возьмем. А, там ежи не будзе хапаць. Ага, не, давайте вось так. Усё ж таки пойдем у Житомир. Ох, доўга мы... Яшчэ 3 месяцы Кіеў браць. Ён жа зараз кончыць са Слуцкам. Асадных аніякіх рэчаў там у нас няма, таму браць Кіеў засадай не атрымаецца. Проста яны там за сценамі адсядзяцца. Так, добра. Што ён зараз далей вырашыць? Гэта важна, таму што будзе ўплываць на наше рашэнне. Ён хутчэй за ўсё пойдзе браць Бабруйск, так? Ну, есть там не той, каб шмат. Ну, для яго велізарнай арміі гэта ўсё яшчэ працягваецца яго праблема. Так, Житомир мы доўга браць будзем таксама. Спрабуем. О, мінус 95 прагрэсаў ў гэтай вайне. Нягледзячы на тое, што мы ўзялі Корсун, гэта не дапамагае нам. Так, ён ідзе сюды. Што у нас па арміі? У нас арміі тут недастаткова, я так разумею. Амаль 6... Так, 10,6... Амаль 6010 на скидку. Так, 5500. А у яго 6300. Плюс яшчэ 2000 тут. Мы можем яго сустрэць. Не, мы можем паспрабаваць пазмагацца нават. 4500. Асаду трэба скончыць. Не пакідаюць гэту тэрыторыю. 20 дзён яшчэ будзе. Колькасць арміі падвысілася нам. Наша жонка, блин, яна пазнаў бонус, дзякую ёй вялікі за яго. На жаль, пазнаваты ён прыйшоў. Так, давайте. Кіеў амаль узяты. 10 дзён яшчэ. Прыкладна. Вось. І яго армія галадае. Яна нават падзяляецца. 6000 стала іх. Усё, Кіеў пад нашым кантролем. Мы трошкі атрымалі бонус у ваенным прагрэсе. Вас мы адправім вось сюды, на гэтыя землі. О, не-не-не-не, ён нападзе на гэтую армію. Не паспеем, так? За ракою яго сустрэнем, паспрабуем. Няўжо ён хутчэй за нас? Няўжо мы армію зараз губім? Это конец войны. Зараз мы продзяўбалі, ўсё. Мінус армія адна з самых вялікіх у нас. Перахапіў яе.
Не туды я доходзіў. Так, конец адукацыі. Васіліса Ярослаўна. Яна ў нас інтрыган магутны. Пры гэтым яна ачмурэнны інтрыган, якому перашкаджае тое, што яна цярплівая. Гэта не блага для інтрыганкі. Але ж яна праўдзівая. Яна інтрыган, глядзі, у яе інтрыга плюс 2. Яна праўдзівая, просто яна па тыпу, так, я задумала нешта. Атруціць можна? Заўсёды можна. Паспрабаваць можна заўсёды. Так, але яе аддалі да яе маці. Выхаванне скончылася. Так, месца ў савеце канцлера не хапае зараз. Кагосьці можна зараз паставіць з васалаў. Ты васал 800 войск, ты 1400. Давайте большага васала адправім туды. Яны там прыкладна аднолькавыя. Так, ён ідзе, паспрабую перайсці раку, не? Так, ён хутчэй ўжо будзе пераходзіць раку. А мы зможам яго сустрэць зараз? Тут будзе 3400 плюс 1700. Гэта літаральна столькі ж, колькі ў яго. Але ж мы будзем сустракаць яго з ракі. Таму ёсць верагоднасць. Калі мой саюзнік будзе, мне дапамагаць. Так, давайте с союзником своим объединаемся. И будем идти там, где яны ходят. Рейды на нас яшчэ робяць, ачмурэлі. Так, где моя другая армія, якая доходит зараз? И она будзе вяртацца до самага Мінску и перазбярэцца там. Яго армія галадае. Вы глядзіце, кожны месяц там альбо тыдзень, кожны месяц ён губляе 5% сваёй арміі. Это ўжо 1900 армія. То бок, у прынцыпе, я магу карыстацца тым, што проста яму дачакацца таго моманта, калі ў яго не будзе кім ваяваць. Так, мой союзник. Так, давайте, давайте зараз маневр такі. Мы пойдем і зараз заберем Слуцк. Слуцка наша тая армія адбярэ. Цудоўна, працягваем. Працягваем. Працягваем браць яшчэ горад гэты. Куды вы адыходзіце? Куды вы ідзеце? Мне падаецца, он бяжыць... блин. Мой брат і нешта ўводзіць яшчэ армію Смаленска. Туды невядома куды. Добра, я іду за імі. Але з вами. Упэўнілі. Я не ведаю, што ён задумаў, але гэта адзіны варыянт, які я бачу. Так, гэтай арміі ім шмат і не патрэбна. Што ад яе патрабуецца? Гэта ўзяць. Дзе тут у нас? Чаму тут лідера няма? Давайте мы ёю кіраваць будзем. Няма лепей зараз чалавека, які бы кіраваў ёй. І яна будзе браць Слуцк назад. Таму што гэта... Калі мы адбярэм Слуцк назад, то і... Халера, дагнаў. Як ён так прасоўваецца хутенька? З такой велічэзнай арміяй. Я не разумею. І гэтую армію разбілі. Але ж ёсць невялічкія плюсы. Мы знізілі яго армію да 4000. Захапілі майго васала. Ці магу я яго... выплаціць я не магу за яго грошы. Добра. Знакамітасць нашу разганяем далей. Яго армія трошки назад сабралася. Зараз 4400. Усё, падзменшылася армія.
Толькі мой саюзнік, паглядзіце, дзе ходзіць. Невядома дзе. Так, чаму тут страчваецца кантроль? Чаму я на Орша губляю кантроль так моцна? А, таму што арміі не хапае. Так, адыходзіць, адыходзіць. Які план у майго саюзніка? 3500. Што ты будзеш рабіць з 4000? Калі ён возьме Кіеў, а ён адыходзіў, каб ён прыпыніўся забіраць Кіеў, і зараз мы адбярем Слуцк. Такім чынам мы ўраўнаважым кантроль тэрыторый. Ну, то бок у нас будзе больш. Магчыма, бонус на сваіх тэрыторыях. Магчыма, мае сэнс. Ну, ён рэальна хутчэй за нас просто перасоўваўся, і мы нават і блізка да яго збегчы не маглі. Слуцк амаль узяты. А гэтыя войскі... Зараз я гэтыя два войска свае пастаўлю на сваёй тэрыторыі і дам ім адпачыць. Можа быць, можа парабіць невялічкія рэйды. Пакуль ён там носіцца, зноў жа, ён не можа паспець за ўсім. Пакуль яго адзін велізарны гэты кулак, ён... О, зноў Слуцк пад нашым кантролем. Давайте возьмем тураў. А гэту армію дадзім ей пастаяць просто, таму што яна згубіла шмат войск. Пачакаем, пакуль яна набярэ хоць кагосьці назад яшчэ. Нормально так. Пакуль ён там Кіеў бярэ назад. У яго былі электрычкі. Так, тэхналогіі. Так, канцлер, да вы... Задзеў, блін... Страчваю сваіх васалаў налева-направа. Вось, і зноў жа. Зараз ён усё яшчэ носіцца з гэтай здаравеннай арміяй, на якую ежы не хапае ніякай. Вось, яны галадаюць бясконца. Хутка гэта ўжо скончыцца, ну, па тыпу яны змогуць усё ж такі перасоўвацца. Але пакуль гэта ёсць, ён губіў ад голода больш арміі, чым ад баявых дзеянняў. Я жа пакуль набіраю свае войскі назад. Мы захварэлі. Мы ўжо хутка памрэм. Гэта нас зусім. Гэта не вылечыць. Так. А ён кіраўнік арміі. Давай-ка ты, дзеда, не будзеш. Калі ласка, госць яшчэ паставіць. Не той, каб у мяне шмат, засталося... Так, адзін у турме. Кіруе іншай арміяй. А чаму? Як яны могуць кіраваць іншай арміяй, калі ён адзін? Не разумею. Ну, добра. Колькасць па арміі ўжо у нас роўная. То бок, глядзіце. Так, пакуль смерць не разлучыць нас. Жонка наша памёрла. Каралева Вігдзіс. Ну, ўжо састарэлі мы. Так. Калі іх сачыць? Яго армія зараз 3300. Ды што ж такое? Майстар караванаў. Памёрла. Таму што састарэла. Што мы у нас пакаленне нейкіх старыкоў? Майстар караванаў. І у нас няма амаль каго паставіць. Ну, давай ты. Нават ужо дрэнных нават персонажаў ставім на гэтай пазіцыі. Глядзіце, 3500 у нашых саюзнікаў зараз супраць яго 3300. То бок мы зараз перавагу атрымалі ў колькасці. І калі я прыведу свае войскі, гэта ўжо значна прасцей. Я нават сваёй арміяй магу з ім пазмагацца плюс-мінус. Так, мы не ажаніліся, але чаго нам жаніцца, калі мы доўга не працягнем? З нашай дачкой можна альянс заключыць. Яна не прыме. Ага. Я бачу. А чаму яна не прымае гэта? Занадта шмат альянсаў. І у яе іншая вера? У які момант наша дачка... Яна праваслаўная.
Калі праваслаўе у нас распаўсюдзілася. Кіеўскае княства змяніла веру, ну, па тыпу кіраўніцтва кіеўскае. Кіеўская Русь ахрысцілася. Вось оно што. Окей. Прынясуць тут свайго. Мы такога не ведаем. Так, дарэчы, сапраўды было. Ад хвароб і голаду часам болей памірала, чым у войках. Так. Вельмі рэалістычна. Так, ну, з кім ажаніцца і зрабіць новы саюз. А давай паспрабуем. Неблагая ідэя. Так, калі, ну, дзіцё мы хутчэй за ўсё не нарадзім, бо гэта ўжо канец самага нашага кіравання, хутчэй за ўсё мы памрэм літаральна наступнае. Тут патэнцыяльныя альянсы, гэта калі б мы паспелі ажаніцца і атрымаць сабе... Блін, я баюся, што гэта маёй дынастыі пашкодзіць, наадварот. Я зараз так думаю, лепей няхай будзе дачке дастанецца. Ну, добра. Вось, альянс з нашай дачкой мы... З нашай дачкой мы альянс заключыць не можам? Чакайце-ка, як там падзялілася? Анна, тытул... Вось, я зараз зразумеў толькі. Глядзіце. Гродна кіравала наша жонка і бліжэйшымі тэрыторыямі, Валкавыскам і Новагрудкам. Справа ў чым, тое, што калі яна памерла, то кіраўніцтва яе перайшло старшай дачке, якая ў нас зараз Ярослава Глебаўна, усім нашым дзецям. Нашы 3 дачкі зараз кіруюць гэтымі 3 гарадамі. Справа ў тым, што у жонцы таксама быў тытул. І яе тытулы таксама пераходзяць. І гэты тытул дасталіся вось дачкам. Самы найлепшы тытул, самы старшы дастаўся, яна кіруе Гродна, і яе сёстры сталі яе васаламі. А яна жа ўжо падпарадкоўваецца, мы наша дачка, стала нашым васалам. Давайте альянс з нашай прамой, ну, нашым нашчадкам заключым. Саюз неблагі, можна было бы, калі б мы маглі дзіцё нейкае нарадзіць завесці сабе ад літоўцаў. Было бы цудоўна. Але мы ўжо не паспеем. Так, армія ў 3600. Эту армію мы правядзем вось сюды. Пры 900. Ён зараз набірае прыпасы, бо ён на тэрыторыі, на якой ужо лета самае ўжо. Не. Якое лета? Канец лета. Вось, і там ён набраўся прыпасу за гэты час. Так, з кім можна яшчэ... З яшчэ адной дачкой альянс. Ну, блін, альянсы гэта добра, цудоўна. Але гэта яна не прыме дачка, а гэтая прыме. Добра. Давайте з ёй. Больш альянсу. 3400. Ён жа не справіцца, так? Мне патрэбна яму дапамогу прыйсці. Але ж гарады трэба браць, кіеўскія. Каб вяртаць сабе кантроль. У нас мы ў гэтай вайне праігрываем, калі што. Нашчадак захоплены. У сэнсе, чый нашчадак, хто захапіў? Там у нас у гэтым самым кантроль тэрыторыі добра, але нашчадак я не разумею. Это ж не мой нашчадак, правильно? То бок нашчадак майго сына, божа, брата. Так, где там наш брат? Вось наш брат і яго нашчадкі. 3 дачкі ў яго забралі. Ты ж разумееш, што Пінск будзе цалкам незалежным княствам, па ідэі? Я не супраць. Ён усё роўна кіруецца нашым домом. І ён па тыпу падпарадкоўваецца... Ну, зараз ён падпарадкоўваецца мне, ну, па тыпу этому нашаму герою. І тытул... Ну, ён хутчэй за ўсё будзе падпарадкоўвацца нам. Я, кстати, насамрэч заўважыў, раней яно было па-іншаму. Ну, раней неяк перадаваліся па-іншаму нашчадкі. У мяне драбілася княства заўсёды мацней, калі пасля таго, як я паміраў. І я літаральна гуляў на той же самай тэрыторыі. Але зараз яно неяк па тыпу яны... ну ты там брат, сват, тады мы ўсё яшчэ захаваем, ну,
спадчыну неякім чынам. А яны проста не аддзеляцца як асабіста. Паглядзім. Мы не... Справа ў тым, што мы памрэм раней, чым мы яго далучым. Нават як мы скончым гэтую вайну. 2300. Так. Мы прайгралі ў бойках, і за гэта мінус 9%. Але мы кантралюем яшчэ тэрыторыі. Кантралюем 3 лакацыі. Абаронцы кантралююць цэлі вайны. А што з'яўляецца цэлю нашай вайны? Ці можна паглядзець? Таму што заўсёды ёсць цэлі, якія з'яўляюцца галоўным, дзеля чаго ідзе вайна. Барацьба з тыраніяй гэта не настолькі відавочна, на мой погляд. Трабаванні я не бачу. Ну добра. Слуцк пад нашым кантролем, таму ўсё ў парадку. Можа трэба літаральна Кіеў узяць, і вось гэта і было бы цэлю вайны часткова. На жаль, мне так шкада, што пачаў вайну не я, таму што тады я мог бы ўзяць і далучыць свайго сябра. У нас няма ўжо альянса з літоўцамі. Не, ёсць. Усё ў парадку. Патрабаваць можна ў яго артефакт, які ў нас краў, але яму гэта будзе вельмі не спадабаецца гэта. Гібридная культура была створана. Так, ён забірае гарады назад. Ён сам раздрабіў сваю армію, бо ён не паспявае за намі насіцца па яго ж тэрыторыях. Мы бярем адначасова 3 гарады, ён бярэ 1. Ну добра, калі так, то мы будзем увогуле паспяваць паўсюль хутчэй за яго. Фракцыя незалежнасці супраць нас была створана. Вось жа ж. Ёсць у нас месца ў савеце, куды яго вапхануць? Не, няма. Наш маршал мне патрэбны вось гэты. Так. Это ўсё фігня. Не могу знайсці такого варыянта для себе ўдалага. Это Пінск, гэта Дубровіца. І ён арміяй... Сачым, уважліва сачым. Зараз прапусцім один момант і ўсё, і нас захапілі. 5400, ён зноў арганізаваў сваю армію. І паспею я... Давайте вось так. Здымаем асады. Паспрабуем паспець на дапамогу. Я зараз спецыяльна не паскараю, бо я не паспею ні халеры. Мы яшчэ і памрэм у любы момант падчас гэтай вайны. Так, вось ён ідзе, і ён хутчэй за ўсё застанецца тут, мой саюзнік. Але я не жадаю трапіць зноў у пастку, дзе я буду змагацца, а ён будзе рабіць не халеры. Так, у яго амаль 6000. У нас атрымаецца прыкладна менш, чым 6000. Дрэнна. Давайте сутыкнемся і яго просто... Ён адводзіць армію сваю. Халера. Я просто мог бы ўзяць свае 3000 і, напрыклад, сустрэць частку яго арміі. Вось так, напрыклад. Гэта дапамагло бы і мне, і яму. Так, я прайграю гэтую бойку. Відавочна. Упс, ужо позна. Мы згубім армію зараз. 2 арміі. Эх, добра было.
Зато я саюзніка выратаваў. Цудоўна. Пайшла бойка, але зараз прыйдзе падмацаванне, якое мы не вытрымаем, нас забіць. Файная вайна будзе. Падмацаванне нават наша не паспее прыйсці, у яго армія павялічылася ў некалькі разоў. Не. Вайна за Пінск, карацей, так сабе прайшла. І вось зараз ён вяртаецца, толькі ўжо позна. Справа ў гэтым. Я не вытрымаў, мне тут у 2 разы яго больш. Ага, ён нават і не... Вот што за саюзнік такі, а? Калі б у нас была перавага, ён нават і блізка, ён збягаў кудысьці, невядома. Нам бы сабрацца было ў адзін кулак, ды разбіць проста яго армію сустрэць. Яму-то лёгка сабраць, гэта яго армія ўся. Это не саюзнікі ён там збірае, ён просто 2 арміі там 3 ганяе свае. Ну, я зрабіў, што мог. Шчыра. Нас збіваюць зараз. Адступае наша армія. Зараз ён пагоніць усяго. А яго армія галадае, ну, по типу нашага брата. Эх, халера. Можна паскараць, таму што зараз на наше рашэнне, пакуль наша армія адступіць, і мы зможам зрабіць яшчэ адзін заход, пройдзе шмат часу. 4100. І вось зараз брат наш праігрывае бойку. Вайна за вызваленне Пінска правалілася. Добра, што і лідара нашага яшчэ не забілі. Мінус 88. Ну, гэта дакладна. Мы згубілі, мы прайгралі ўсе бойкі, якія толькі магчыма. Так, гэтыя арміі пакуль у нас збіраюцца. Нам сэнсу ісці назад няма, пакуль мы не збярэм армію зноў. Наша армія ў 4000. То бок, ну, калі мы пачакаем яе. З 4000 мы можам шмат чаго зрабіць, але ж гэтага прыйдзецца яшчэ чакаць і чакаць. Так, кіеўская армія. А, ён сам з ворагамі сваімі змагаецца. Слухайце, пад букамі адбываецца нейкая вайна. Вы глядзіце, ён сам... Трагедыя. Што гэта? Хто? Так, Сымон. Муж маёй дачкі і нашчадак Ярославы памёр. А ў сэнсе нашчадак? Эйр. А, па тыпу, ну, зразумеў. Кім ён прыхадзіўся нам? Усім. А, і гэта было... А, яны... Гэта быў муж. Всё, я нешта заблытаўся. Яе муж памёр. Дачкі ў нашай. А чаму? А чаму яму 48? А, у нашай дачцы 37 гадоў. Я нешта забыўся. Я нешта ёй успрымаю, што ёй 10-15. Трэба было стаяць і адсаджаць. Я стаяў... Ну, трэба было не дапамагаць свайму саюзніку, але... Ну, так атрымалася. Вітаю, мой король. Так, бла-бла-бла. Дом Вальді. Было бы карысна. Бла-бла-бла. Ён можа нам дапамагчы, навучыць нас чамусьці. Паўплываць. Ну, добра, давайте, няхай. Павучыць на наш... Перад смерцю нашай. Так, наши войскі збіраюцца назад. Мы пакуль сабралі толькі 500 дадатковых яшчэ людзей. Так, ён губляе запасы свае. Гэтага запасы набіраюцца наадварот. Ну, такое сабе. У прынцыпе, калі б у нас была магчымасць, зараз Кіеў проста справа ў тым, што ён ваюе зараз з кімсьці яшчэ. Калі мы зараз нас не выб'юць з нашых мінус 96%, то магчыма, мы станем... Так, то магчыма, мы станем... Мы можам перамагчы. Ты же няма ні халеры.
Таму што армія у нас чым менш у нас армія, тым калі армія планавалася быць вялікай і толькі частка яе паднятай увогуле існуе, то гэта мы страчваем за гэта прэстыж. І прэстыжа у нас мінус 100. Ну ўжо можна не бянтэжыцца, я здзіўлены, што мы ўсё яшчэ не памерлі. Можа за таго, што я вельмі павольна зараз, вельмі павольную хуткасць паставіў. Такую павольную, што там же ж кантраляваць усё мікраменеджыць было. Усё, прайгралі вайну. Паўстанне ён спыніў, нам не атрымалася. Наш брат і сябар быў адпраўлены ў турму. Ці можам яго выкупіць? Не можам, бо грошай няма. А выкупіць яго можна за 150. У нас такіх грошай да нашай смерці не будзе. У прынцыпе, які сэнс у нашай арміі зараз? Можна армію распускаць. Па дамах ідзіце. Новый перк у дыпламаты. Ці магу я? Яго жонка ў турме, а яго жонка ў турме у мяне. Альбо ў каго? Ну так, у мяне. Я захапіў жонку гэтага кіеўскага князя. Так. Адносіны... Пры гэтым у нас адносіны... Так, наша армія яшчэ подняты. Якія поднятыя арміі? Мы ж распусцілі ўсіх, не? Вось, зараз усіх. Было бы цудоўна аб'явіць яму зараз. Так. Захапіць. Назад. Пінск. Для гэтага патрэбна наш прэстыж. Калі б мы яшчэ пражылі гадоў 10-15, мы бы ўзялі абратна. Літаральна, вось зараз аслаблены гэтай. Калі б пачаць вайну яшчэ адну, ужо з Літвой на сваім баку. Угу. Адпусціць яе? А ты што мне? Он не прапануе нічога. Не. Просто так мы твою жонку не аддадзім. Горш плаці. Так. Майстар коней. Зноў новага назначаем. Памруць усе. У нас цэлае пакаленне зараз дзядоў у кіраванні. Якое памірае. Недахоп чэмпіёнаў. Давайте наймем каго можам. Так, вы... А што гэта значыць, што яна нідзе не знаходзіцца, не пастаўлена? Усё, разумею. Гэта ў Оршы, а дружына ў Мінску. Ну, добра. Гэта ім бонусы дае? Вось у чым справа. Добра. Он займаецца зараз паляпшэннем. Калі ласка, займіся яшчэ замест гэтага у Оршы, можа. Да, мне падабаецца. Так. Трошки бла-бла-бла. Дарахаў... ёсць адгалініванне ад нашай культуры. А дзе вы знаходзіцеся? Ну там далёка яшчэ, на поўдні. Трошкі рэфармацыя культуры ідзе. Ну, не рэфармацыя, а аддзяленне культурнае. Эра дзядоў у кіраванні скончылася, час для маладых кіраўнікоў. Мне падаецца, наступнае пакаленне таксама дзяды. У мяне сястра, ёй не дзед, але 39. Яна будзе нашчадкам нашым. Мы хутчэй за ўсё за яе доўга не пагуляем. Таму што... Так, хутка на Татьяну уплыў скончыцца. Ці можам адабраць у яе тытул? Не. Яна нам кузіна, няхай будзе кузінай. Хто зараз кіруе Слуцкам? Ён напрамую, ён адправіў паўстанца ў турму, і наш брат зараз у турме. І ў выніку гэты князь кіеўскі, ён
Блин, я яшчэ перамагаю ў той вайне, у якую уступіў. Ну толькі Клецк аддаў камусьці. Для маладых 70-летніх кіраўнікоў. Ну так. Ну тут яны жывуць до 40, ой, до 40, боже, до 60 у сярэднім. Вось. Таму верагодна, што мы там доўга пражывем, нам 58 і хутчэй за ўсё мы ўжо з дрэнным здароўем трасемся там ходзім. Я здзіўлены, што ўсё яшчэ мы не паміраем. Так, Тураў. Тураў мне нахрен не патрэбна. Пінск аддайце. Ён нам належыць. Хрен з ім з Туравам. Вось уся гэтая тэрыторыя сышла. Просто так. З ні халеры. Так, ці магу я яму прапанаваць? Альянс, які альянс? У яго ёсць хтосьці пры двары? Вось, мой васал у яго пры двары ў турме. Ён не прыме гэта, ён жадае больш грошай. Але нават не васал, але дзе мой брат? Адносіны, сям'я, мой брат. Туру, так, это пачакайце-ка. Я нешта забыл это ўсё. Это, гэта я не на сябе гляджу, я такі, блин, просто гэта дзеды адзін на аднаго падобныя. Пераблытаў. Так, брат, яму 18, 50 гадоў, ён памёр. Ён забіў яго за паўстанне. Таму няма ані ў нас ужо брата. Таму няма каму кіраваць Слуцкам і Пінскам гэта ўсё. Што ў нас тады атрымліваецца па галіне нашай? Лізавета Крывічская, там гэта іншы дом, дзеці ў яе. У брата нашага ёсць дзеці нашчадкі, але яны ні халеры не атрымалі, таму што хутчэй за ўсё, правильно, яны ж беззямельныя. Тытулы ў іх ёсць. Зямлі няма. Кіеўскі князь пазбавіў нас зямлі. Так, атрымліваецца, у нас няма сыноў, увогуле ў нашай сям'і няма сыноў. У нас ёсць бліжэйшы сын увогуле, гэта наш унук, яму 9 гадоў, гэта бліжэйшы самы сын. Альбо не. Ну так. А вы таксама і да іншага дома належыце, так? Блин, халера нейкая. Атрымліваецца. Мы можем нашу дачку... Давайте паспробуем нашу дачку аддаць за кагосьці. Пакуль, таму што мы яшчэ невядома колькі працягнем. Знайсці кагосьці ўдалага плюс-мінус. І зрабіць матрылінейны брак. Нам патрэбна... У нас дынастыя... Раптоўна, у нас за некалькі неўдалых падзей у нас дынастыя пакрыху памірае. Так. Ён нашчадак кіеўскі. Угу. Гэта ўвогуле банда там нейкая ходзіць пад Кіевам. Ну нам-то так-то пофіг. Матрылінейны ён не прыме. Ты ж мурэў. Добра, шукаем іншага. Плюс-мінус яе ўзроста. Ёй 40. Дачку трэба замуж аддаваць. Самы час. Валдай. Гэта не прыме. Добра, можна забываць адразу. Я толькі матрылінейны прыму. Ну тут, яна ж, ну так, з Русі. Глеб з Русі. Банда пад Кіевам. Все ў парадку. Так, 50, 28. Малады нейкі. Шо малады? Не? Зараз з табой. Так, яна гатовы згубіць прэстыжа. Галоўнае, каб яна атрымала сабе кагосьці. Не мудака нейкага. Вось ты ў нас выглядаеш, сіверскі. Тытулы ёсць нейкія: Чэрнігаў, Каранчаў, Навасіл, Старадуб. Ходзіць ува сне. Ну, не сам благі. Храбры. Гэта
Compassion. Чутліві, поїсти любить. Культура його дивна. Ну, не культура, а релігія, а так? Это Глеб, який у Арсенале гулял, у тебя его брат? Я не ведаю, не упевнений. Я у його не питав, на жаль. Ну, давайте возьмем вось гэтага. Ён малады яшчэ. Зусім, 32 гады. Матрыляйны брак будзе, і ўсе дзеці будуць часткай нашага дому. Зараз у нас жывых 23 чалавекі, але бліжэйшых нашчадкаў не той каб шмат. Трэба ў наш савет неяк нашу дачку і дадаць. Чым яна там найлепшая? Кіраўніцтва. Ну Тацяна зараз гэтым займае, за гэтую пасаду займае. А ў ёй ёсць што-небудзь, што яна ўмее яшчэ? Ды вось усе інтрыга... У мяне ўся сям'я нейкіх інтрыганаў. Вы задзяўблі, вы што-небудзь яшчэ, акрамя як адзін аднаго забіваць умееце? Недахоп характараў. Так, калі я памру, моя дачка будзе кіраваць краінай. Можна паспрабаваць яе чамусьці... Так. Давайте паспрабуем яе, можа, перавучыць ужо самы час і 40 ракет. Так. Яна правядзе паседжанне майго ўрада замест мяне. Якія дзеці ёй 40? Усё ў парадку ёй. Так, калі я назіраў за тым, як яна робіць свае справы, сумневы з'явіліся ў мяне. У яе не было праблемаў кіраваць замест мяне. Так. І выглядае так, быццам бы яна нічому не навучылася. Аддаць рэчы тым, каму яны больш патрэбны. Гэта. Пробуем так. Ніякага прагрэсу. Мы ўжо спрабуем, гэта ўжо другі раз падзея ў яе жыцці. Некаторыя маладыя 70-гадовыя ўжо ў 39 кіравалі. А вось мы і памёрлі. Так, яна будзе нашым кіраўніком, вось яна стане нашым нашчадкам. Яна зараз будзе... Так... Зараз, якія падзеі? У нас есть што? Мы памерлі ў 59. Так, бла-бла-бла. Яна становіцца карэлем за нас. Мы страцілі тытулы. Яны атрымліваецца. Нашы дочкі атрымалі лепей тытулы зараз, таму што яны належалі нам, яны былі пераданы далей. Наша дачка, самая старшая, атрымала увогуле каралеўства Белай Русі тытул. Таксама тытул так, галоўнае каралеўства Мінска, там па тыпу як вялікая тэрыторыя. І таксама нават абмежаваная, ну, то бок сам Мінск і яго тэрыторыі навокал. Наша сярэдняя дачка атрымала Новгарад, тытул каралевы Новгарада. І наша самая малодшая атрымала Оршу. Усё, канец, больш нічога яна не атрымала. Я клічуць яе каралева Ярослава. Ярослава Глебаўна, Белай Русі. Так. Добра. Што ў нас, як выглядае? Новгарад адчапіўся зноў. Да вы задзяўблі. Нельга проста так узяць і трымаць два тытулы здаравенных. Зараз будзе вайна яшчэ адна, блін, за новгарадскі тытул. Не, ладно, не будзе ніякай вайны, хопіць. Хопіць забойства сваіх жа. Нам трэба неяк са сваім разабрацца. А з бонусаў кіравання мы зараз кіруем даволі вялікай тэрыторыяй самастойна. Нікому не перадаем тэрыторыі 5 з 9. Так, няма нашчадка. У сэнсе. У сэнсе. Так.
У вас няма ніякіх тытулаў, якая члены вашай дынастыі могуць атрымаць. Як толькі мы памрэм, гэта будзе канец. А ў сэнсе, у нас жа ёсць дзеці. Яны адносяцца да іншага дому. Дык у доме крывічы яшчэ да халеры дзяцей, у сэнсе. Вы чмурылі? Гэта гейм-овер. Мы самі сабе загналі ў гейм-овер. Наша дачка, яна з-за таго, што яе дзеці з іншай галіны... Я магу перадаць каму-небудзь гэта? Ну, па тыпу кіравання. Я могу назначить падкаемца просто з людзей рандомнага чалавека. Атрымаў котку. Котка памёрла, на жаль. Гном срабі дзіцё. Хутчэй за ўсё не паспеюць. Так, я магу нешта... Мне трэба нешта прыдумваць. Вось, сидюсіць яго. Поехали. Роман, у мяне ёсць да цябе справа. Так, яны атрымаецца з іншага дома. Сыноў так і не было. Я нешта думаў, што ўсё добра будзе. Так, трэба назначаць васалаў у наш... у нас увогуле стыль. Кіраўніцтва. Добра, яна амаль ўжо сабе атрымала поўны адзін з тытулаў. Па грошах у нас. Давайте грошы будем зарабляць. Пакуль ёсць магчымасць, няхай робіць грошы. Трэба неяк мяняць законы. Мае васалы не пагадзяцца. Давайте паглядзім, што мы можам. Я зараз паўзы не здымаю, таму што нам трэба вельмі хуценька прыдумаць нейкую халеру тут. Справа ў тым, што ўсе яе дзеці належаць да іншага дома. Я не думаў, што гэта праблема. Так, усе дзеці назначыць абсалютны... мы маглі бы назначыць самастойна, хто будзе кіраваць зямлёю, але у нас няма для гэтага... Гэта феадальны прыкалдэс. Так, канфедэратыўнае падзяленне. Усе дзеці атрымліваюць аднолькава. Так. Яны будуць падзелены паміж так, бла-бла-бла. Новыя тытулы могуць быць створаны. Я нешта не бачу... Маладыя дзеці... бла-бла-бла. Ну, добра, там трошки парадак будзе. Усе дзеці атрымліваюць гэтае самае, але просто іншы парадак. Неважна, не вельмі важна, насамрэч. Заплаціць грошай. Недастаткова заплаціць грошай, каб вызваліць нашага васала аднаго. Так. А што ёсць у гэтай гульне, каб... Так. Тытулы страчаныя пасля таго, як мы... Яны будуць пераданы іншаму дому. Што гэта за дом? Мне трэба ведаць, хто будзе жадаць мяне забіць. Свенца. У іх усяго 3 чалавекі жывых. Літаральны капітан Ратибор из вольных копій Брандіса і мае 2 дачкі. Гэта ўсе людзі зараз. Гэта ўжо стары дзед, яму 56, то бок гэтыя тытулы перайдуць невядома каму і потым будуць згублены нават яшчэ нашымі... Ну, яны ж таксама да гэтага дома адносяцца. Прыярытэт да мужчын, але без розніцы. І наша, з-за таго, што мы толькі пачалі кіраваць, ніхто нас не будзе слухаць. Ну, яны не дадуць нам змяніць законы. Добра. Ну, тады пачынаем просто назначаць канцлераў нам. Хто у нас тут з васалаў? Інтрыганы клятыя. Ты сюды. Ты сюды. Блин. Наша сястрычка пачакае, можа? Блин, кагосьці трэба назначыць. Адор наш сенешаль. Не варыянт. Давайте яго назначым часова. Чаму ён нас ненавідзіць? Чаму такая нізкая адносіна? Тыран. Яна лічыць нас тыранам. Чаму нас тыранам лічыць? Наёмнік можа атрымаць дзяржаву. Справа ж тым, што атрымае не ён, атрымае нашы дзеці. Але ён дзед будзе прыходзіцца гэтым дзецям. І магчыма, ён за гэтага стане рэгентам іх.
Хутчэй за ўсё, мой совет гэта не дазволіць. Так, можна размясціць войскі. Давайте... Конница. Куды-небудзь у Новогрудок. Вы куды-небудзь у Гродно. А вы куды-небудзь у Волковыск. Удобно. Разместили свои войски. Альянсы, сестра. Не погодится. Я на дрэннага меркавання аб нас. Шкада. Я думал, что павінны сястрычкам перадацца тытул. Ну, нашим сястрычкам. Але не, яны перайдуць. Трэба дзяцей сваіх пазбіваць. Есть такая вероятность? А, я жадаю працягнуць гулять. Вы что? Это так по-дурному атрымліваецца. Самі сабе пастку зрабілі. Так, ты... Я могу неяк... Так, где она у нас? Кіраўніцтва Полоцкам, гэта... Не, гэта ж не тое. Ці могу я е... Я наадварот жадаю її перадаць. Ёсць нейкі лад жыцця, які паладавітасць дае. Мой папярэдні персанаж меў такі лад жыцця. Гэта яму не дапамагло. У яго нарадзілася 3 дачкі, на гэтым яны спыніліся. У мяне былі персанажы з гэтым трэйтам, якія малі 10 дзяцей. І ўсё было ў парадку. Але вось тут нешта пайшло не так. Я вельмі разлічваў, што праз патрыарха ў мяне я замацую сваю дынастыю вельмі моцна. Так, тытулы. Я ўсё роўна, у мяне ў галаве не ўкладваецца, чаму. Зараз мы бярем яе адчыняем, і ўвогуле давайте паглядзім зноў на дрэва. У нас ёсць гэта дом, гэта ўсё адзін дом. Вось гэта таксама з'яўляецца домам. Так? Частка дынастыі гэта ўсё з'яўляецца. Дзе-небудзь у якім-небудзь выглядзе. Вось. У нас ёсць сястра, якая стала каралевай Тацьяна Новгарадская. Ці магу я перадаць ёй тытул просто свой, па тыпу ёй аддаць. Але, ну па тыпу я галоўны дынастыі, і я працягваю не за сваю сястру. Я працягваю... Альбо пачакайце-ка, не, было ж такое. Калі ў мяне брат памірае, я за брата гуляў. Чаму з братамі гэта працуе, з жанчынамі не працуе? Так, я магу прапанаваць ёй тытул. Я жадаю каму-небудзь аддаць тытул Мінскага каралеўства. Нечакана просто перадаць увесь тытул. Ты? Так. Добра. Я не разумею. Я не разумею. Ты? Забрать вассала, дадать вассала. Усё, гэта херня. Паміраю, так, паміраю. Тут справа не ў тым, што я паміраю. Халера з ім, што я паміраю. У мяне паніка. Зараз у нас якая справа? Мы толькі што атрымалі ў валоданне за нашу дачку ўсё каралеўства Белай Русі. Але ёсць невялічкая праблема. Я думаў, што калі яна памрэ, нават калі нешта здарыцца, у яе ёсць яшчэ 2 сястры. Справа ў тым, што гэтыя 2 сястры не прымуць гэты тытул. І адзінае, хто атрымаюць яе тытул каралеўства Белай Русі, гэта дзеці з іншага дома. Не з нашага, не з крывічаў. І атрымліваецца такая дэбільная сітуацыя, што мы губляем усё. Так, это не, давайте прабярем. У яе рэгаліі. Пры двары у нас трэба развесіць нашы рэчы, я так разумею. А, не, ятвярскі, давайте ў бок павесім гэта сюды. А гэта дома. Забівай дзяцей. Ну, я не ўпэўнены, што гэта дапаможа. Вітаю, Відзік. План гэта можа спрацаваць. Але я не ўпэўнены, што гэта так працуе. Ці магу я зараз? Так, ці ёсць у мяне нейкія дзеянні
у турму забіць. Схема на забойства. Давайте, гэта жорстка, але ж што тут рабіць? Спадкаемкасці стаіць пасля маіх дзяцей, я не ведаю. Так, давайте, глядзім. Тытул... Тытул наш належыць нашай старшай дачцэ, потым малодшай, і потым каралеве Тацяне з нашага дому. У нас не застаецца ніякіх варыянтаў, кроме як пачаць забіваць сваіх дзяцей. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Мне патрэбна зараз... Слухай, ты можаш мне дапамагчы ў маіх схемах? Пум-пум-пум. Ёсць праблемка. Дзеянне пры двары. Добраслава. Што ў цябе тут здарылася? Гэта моя дачка. З табой ты доўга не пражывеш. Спачатку твоя старшая будзе, а потым ты. Монарх звар'яцеў. У нас няма варыянтаў. У нас літаральна мы рэзка зараз прайграем. Трэба нешта рабіць. Так, даверся, што... Ай, слухайце, давайте не будзем нічога з імі рабіць. Там усё стрэс для нашай гераіні. Мы яшчэ ж зараз дзяцей пачнем забіваць. Не. Гуля, што за халера? Чаму? Я не магу гэтага спыніць. Гэта ўсё. Па тыпу, я ў падзее. Добраслава нешта напісала, і да яе дадзяўбаўся Карэл, якому цікава, што яна там напісала. Мы ж садыстка яшчэ, каб вы разумелі. Нам усе гэтыя ўзаемадзеянні... Так. Ямы для забойств і для жрецоў. Так. Можа, вы жадаеце сакрэтны праход. Давайте спецыяльную комнату для гэтых самых, для катавання. Яна жорсткая, карацей, галоўная гераіня, там капец. Мо нарадзім кагось. Можа, нарадзім. Але спадзявацца на гэта я бы не стаў. Нам трэба запасны план у любым выпадку. Так. З Оршы жадае таксама кіраваць чым-небудзь. У нас тут маршал, якіх рэдка пабачыш увогуле. 26 узровень маршала. У параўнанні у нас неблагія астатнія. 15 гэта не блага. Цудоўна, наша дачка расце, усё там і добра. У мяне для нашай дачкі дрэнныя навіны. Так, схема. На забойства прыкладна 20 месяцаў. Можна яшчэ дадаць агентаў у гэта. Але будзе складана ўпэўніць іх у гэтым. Усе амаль будуць адмаўляцца, бо у нас няма сяброў. Разумееце яшчэ якая справа? Калі ласка, ты можаш займацца ўнутранымі справамі? Мне трэба, каб яны лепей да мяне не адносіліся ўсе. Мяне ўсе ненавідзяць пры двары. Яна ж садыстка такая там яшчэ... Яна эгоістычная, упартая садыстка. Добра, што ў гэтай частцы можна сваіх дзяцей атручваць. Я не ўпэўнены, што гэта увогуле гэтая частка. Ну, мне падаецца, гэта не таму, што яна садыстка, я не ўпэўнены з-за чаго. Я думаю, што заўсёды можна было. Адыгрываем садыстку, так. Гэта ратаванне літаральнай гульні. У нас захаванне зараз... У нас так усё добра было. Мы там... Спачатку мы займаліся тым, што у нас проста канфлікты знешнія былі, а тут зараз раптоўна апынулася, што мы ў небяспецы. У нас усё разваливаецца. З гэтым трэба нешта рабіць. Настолькі рэзка гэта апынулася, што я нават не гатовы быў. Так, кіраўніцтва Гродна. Во, мы можам нешта тут пабудаваць. Давайте тренировочные боевые лагеры яшчэ. У нас армія ў 5700. Блин, трэба сабе прытрымліваць як мага больш зямлі, тому што калі б так было пры вайне супраць Кіева, то мы бы перамаглі. 5700 гэта вам чмурыць колькі.
Другой час не дазваляюць. Окей, добра. Ты не ўпэўнены, што гэта добра? Гэта, скажем так, гэта дрэнна з усіх бакоў. Але ў гэтага есть адзіны плюс. Мы працягваем гуляць у гэтую гульню. Так, мы ж спрабуем яшчэ... Мы заліцаемся да нашага мужа яшчэ. Ён вельмі блізкі да свайго брата Афанасія. Так, мы прапануем дапамагчы Афанасію, каб ён паўплываў на свайго брата. Цудоўна. Спрабуем неяк... Так, гэта дапаможа нам. Мы давно жадалі кагосьці. Я не думаў, што гэта будуць нашыя дзеці. Так, наш канцлер, васал і чэмпіён жадае, каб мы сабраліся на пір. Але грошай у нас няма. Калі мы за 10 год зладзім пір, за 10 год без праблем. Зладзім, як толькі будуць грошы. Як увогуле прагрэс? Ну, верагоднасць таго, што у нас атрымаецца 53%, сакрэтнасць 60%, 58, калі дакладна. Так. У нас такая велізарная армія, таму што у нас наёмнікі былі ў арміі. Зразумеў. Кантракт за гэтымі наёмнікамі хутка скончыцца. І іх там 700 салдат. Зразумеў. Ці можам мы знайсці дачка мужикоў нашай дынастыі? А гэта дапаможа? Просто нашыя дачкі, яны народзяць нам дзяцей па тыпу з нашай дынастыі. Але ж яны ж не будуць у яе... яе муж будзе з нашай дынастыі, але ён не будзе спадкаемцам. То бок мы ўсё роўна... Гэта не павінна дапамагчы. Хутчэй за ўсё гэта не мае ніякага сэнсу. Так, давайте трошечки саюзаў заключым з нашымі васаламі. Хоць хтосьці нас рады бачыць. Дрэнна. Наступны раз я буду сачыць за гэтым. У Менску нічого не пабудаваць, у Вулкавыску таксама. Ну вось тут няхай буду. Пакуль будуецца ў Новагрудку трэніровачныя пляцоўкі. Новы перк. Архітэктар. Цудоўна. Нагадай мне, што гэта такое. Увогуле трэба глядзець хуценька, што ў нас ёсць. Хуткасць будаўніцтва, гэта цудоўна. Жанчына з падаткамі. Эфектыўнасць збора падаткаў. Кошты будаўніцтва, абарона, хуткасць будаўніцтва, колькасць... вось чаму у нас армія больш. Цэнтралізацыя у сталіцы хутчэй расце развіццё, меркаванне людзей і мы больш тэрыторыі можам кантраляваць на 2. Дзякую, Метаігоры. Мне гэтыя словы дапамогуць. Спадзяюся, гэта вырашыць праблему. Так, наёмнікі. Што гэта? Ольга плюнула на мою дачку Дабраславу, у ежу маёй дачкі Дабраславы. А хто ты такая? Племянница наша 14-гадовая плюнула нашей дачце 9 гадоў у талерку. Так. Бла-бла-бла. Давайте яе навучым усялякаму дрэннаму. Як атручваць людзей. І зрабіць так, каб спадкаемцамі сталі унукі атруць пасля родаў. Глядзі, якая справа. Гэта неблагі план, але ён патрабуе значна больш часу.
У нас нашаму персонажу 40 гадоў. У нас ёсць усяго 20 гадоў, это гэта ў лепшым выпадку. На тое, каб усё зрабіць. Абірай той шлях, што фертыльнасць дае. Давай. Зараз. Што можа падабацца нашаму мужу? Сучасная філасофія? Не. Нешта вясёлае, мне падаецца, ён з гэтых. Яму спадабалася. Так. Давай. Варыянты. Мы ж не развіццём сваім займаемся, правильно? Так. Дыпламатыя, мне падаецца, не? Фокус, сямейны фокус. А чаму я не магу змяніць яго? Змяніць перкі? Не. А чаму стыль жыцця нельга змяніць? Я не ўпэўнены, але мне падаецца, яно лучыцца часова. Просто так змяніць я не магу, як бачна. Дыпламатыя, вось, мне падаецца. І ёсць, вось, фертыльнасць у канцэнтрацыя на сям'і. У дыпламатую і сям'ю. Так, трэба адручваць, без варыянтаў. Працягваем гэта рабіць. Толькі не гаварыце мне, што ён гей. Не, ён гетерасексуал. У нас нешта не атрымалася на яго. Экзатычны дыванік. Прыемны да дотыку. Гандлер прапануе нам незвычайны дыван. Так. Ці такі дыванік можа заглушыць наш поступ? Магчыма, нават агента, якого поступу нашага агента, якому мы за якога мы падарым. Давайте. Атрымліваецца батарэя дыванік, які можа дапамагчы нам у потым адкрылі нашу схему. Усе ведаюць пра наш план забойства. Так, мы страчваем легітымнасці і яшчэ шмат так. Я покажу ім, як я далеко могу зайсці, напужаць іх усіх. Легітымнасць зніжаецца, меркаванне. Давайте. Жудасць. Так. Дачка. Паўтарыць. Забойства. Эту схему уже вядома. Усе ведаюць, што я гэтую схему раблю. Добра. Атручваць дыван. Асасін. Так, час настаў. Давай, 53%. Лепей не будзе. У ёй атрымалася. На 2 гады яна будзе больш асцярожнай, яна будзе ведаць, і яна нас ненавідзіць. Под страхам забойства ён расказаў, што гэта мы збіраліся яе забіць. Добра. Яна будзе больш асцярожнай, таму мы меншую дачку спрабуем. А я магу Слухайте, можа я хернёй займаюся? Там ёсць актыўнасць по тыпу просто дизенхерит, ну по тыпу пазбавіць спадкаемства. Бо было, мне падаецца. Не разумею. Блин. Мы губляем гэтую гульню. Я могу ее турну кинуть? Не атрымаецца. Так, інтрыганства, характер і... Ну, карцей там такое сабе. Верагоднасць минус 21%. Меркаванне аб нас нізкае. Ну, добра, малодшую тут дачку спрабуем. Поехали. Пум-пум-пум.
Альянсы. Это нам нічога не патрэбна, ніякія альянсы, у нас праблемы вялікія. Мне падаецца, продзяўбалі мы. Дзіцё. Так, што гэта? Профіт нейкі. Бла-бла-бла. Пагандляваць. Просто можна. Ну, давайте паспрабуем. Мы там згубім альбо трошкі грошай, альбо трошкі больш. О, можна вось рызыкнуць. Атрымалі. Добра. Наіўнасць дзіця. Яна нават не можа ўявіць сабе, што хтосьці можа нешта задумаць супраць яе. Так. Яна пакажа сваё месца, дзе яна хаваецца, звычайна. Гэта мы можам скарыстацца. У нас ёсць дзіцё. Мы... Не крычы на жанчыну. А з мужам навошта сапсаваць на стасункі? А магчымасць ёсць, але ці выкану у цябе патрабаванне. Ну вось, я бы ждаў пабачыць іх. Таму што яна проста адсутнічае ў гэтым спісе, і я не ведаю, дзе бы паглядзець такое, што мне патрэбна для гэтага. Хутчэй за ўсё, я магу забраць толькі у чалавекаў з нашай дынастыі, магчыма. Бо спадкаемства-то няма, ну па тыпу, яго проста няма, ні ў кога не будзе гэтага тытула. Мой тытул уляціць невядома куды. Я нават не ўпэўнены, што забойства дзяцей вырашыць праблему. Так, у нас рейд отправили 5700. В смысле, ну, не у Твичи, а Киевское княство отправило. Як паганскія боги ставяцца да забойства дзяцей, не вельмі добра. Не падабаецца. Мы ўжо ва ўсе цяжкія пайшлі, тут ужо. Тут уже галоўнае проста ўтрымацца ў гульне. Захоп Новгорода Літвой адбываецца. Нашу сястру зараз... Глядзіце, моя сястра зараз згубіць тытулы. У нас ёсць сын. Нашчадак. Глеб, трымайся. Глебушка. Давай. Блин, ну зараз мы продзяўбалі карацей Новгородскае княства, літаральна. Нікога не забівай. Зараз сэнсу ў забойстве няма. Толькі што ён знік. Зараз трэба проста ратаваць дзіцё. Трэба быць галавой дынастыі. Добра, выканана. Вось зараз я магу змяніць? Я не магу змяніць сваё. Як гэта працуе? Мне падавалася, раней можна было змяняць, нет? Давайте яшчэ. Мерытакрата. Нешта тут ёсць з фертыльнасцю? А зараз сэнс у забойстве знікла. Вельмі моцна яно знікла, таму што у нас з'явілася дзіцё, хлопец. Дагэтуль план быў такі. Мы забіваем усіх сваіх дачок, і тытул пераходзіць да нашай сястры тады, калі мы памрэм. Зараз галоўнае Глеб, гэта наше проста ўсё трымаецца на ім аднім. Так. Аплату за ўплывы давайте возьмем. Пойдем за грошикамі. Глебу, не-не-не-не-не. Трымаем там, дзе ёсць. Куды я без яго? Глебушка, соненькая. Давай-ка мы будем... Ну, можа яго дакаваць, адразу яму назначым. Так.
Яна такая сабе, ну, па адукацыі можа надаць. Ну, але ж мы можам пракантраляваць, кім ён будзе тады. Хутчэй за ўсё праз вялікую колькасць стрэсу. Блин, ну давайте ўсё ж такі нашаму просто... Вось, канвертыраваць культуру. Паміранне нам не надо, трэба, каб ён станавіўся. Няхай у нашага настаўніка будзе вучыцца. Бо ўсё зараз сыходзіцца, не дай... Нельга, каб хтосьці яго забіў. Давай ты заменяй вось гэта. Немагчыма, просто любая нават рэйд будзе мімам праходзіць, нам трэба просто паднімаць усю армію, бараніць Мінск. Каб сына не забілі. Ратуем Глеба. Так, можна ўзяць у турму свайго вассала, за што ён там нарабіў? Што ты нарабіў? Ага. Гэта самае. Здрадзіў сваёй жонцы. Можна кінуць яго ў турму. Так, зараз тады, калі у нас ёсць такая справа, можам сканцэнтравацца на іншых справах нашай краіны. Па іншым справам, у нас самая галоўная праблема. Нас ненавідзяць усе. Проста ўсе. Ская праўда варожая для яго. Мы можам яго замяніць на кагосьці яшчэ. Вось, васал у нас ёсць добры падаходзячы. Давай ты. Будзе гэты васал. У асноўным у чым? Тыран. Таму меркаванне аб нашым папярэднім кіраўніке дапамагае. Тое, што мы садыст, не падабаецца. З-за таго, што у нашай культуры дамінаванне мужчын, меркаванне аб каралеве ніжэй. І тое, што мы правім не вельмі доўга. Легітымнасць яшчэ таксама даволі нізкая, і гэта таксама ідзе дрэнна. Давайте паседжанне нашага ўрада правядзем, і гэта нашу нам легітымнасць падаб'е. Першы чалавек. Так, група крысціян падыходзіць да трона. Яны у якасці зброі несуць сабой сваё фермерскі рыштунак. Самы дзіўны, які я бачыў за ўсё сваё жыццё. За сваё жыццё, за сваю кар'еру знішчэння паўстанняў. Так. Тая, што кіруе намі, з'яўляецца сапраўдным д'яблам. Ніякая рэальная жанчына не можа быць настолькі жорсткая, быць такой жорсткай, як ты. Пачакайце-ка. Вы хто? Вы пра мяне гаворыце альбо пра сваіх там нешта? Я не демон, я каралева. Так. Цудоўны канцэпт, канцлер. Скажыце ўсім, што я дэмон. Нас будуць баяцца. Давайте ўсіх пужаць ужо, і лёгка атрымаецца. Давайте, карацей. Усё, няхай усе баяцца нас. Параджэнне Чарнабога мы, карацей, вось такая знакамітасць. Наступны прыйшоў гэта Рогвалод з Варгініі. Так. Адзін з маіх рыцараў. Так, кіруючы Сімеонам прайшоў міма яго, ну, каля яго тэрыторыі. Яны абрабавалі усе вёскі. Так, мае войскі ідуць, каб абараніць усіх. Мы зараз нарываемся на той, каб нас забілі. У прынцыпе, неблагі варыянт. Абстрыкнуць правую кнопку на пачатку сваёй дынастыі, прайсці ў хостел. Так, там нету такой опцыі. Чальцу сваёй дынастыі. Усе гэтыя дзеці мае, яны не члены маёй дынастыі мегапаазерскі. Таму там гэтай опцыі няма. У гэтым і праблема. Калі б яны былі чальцы маёй дынастыі, я бы не змог, ну, я бы і не стаў нічога рабіць. Усё было бы добра. Так. Мой васал Юрый накіроўваецца да мяне. Ён аглядае увесь двор. Моя леди,
Я ўпэўнены, што хтосьці ў каралеўстве жадае напасть на мяне. Я не ўпэўнены чаму, але мне падаецца гэта вышата. Я спытаю у вышаты. Забейце, карацей, просто забей. Цудоўна паседжанне атрымалася. Тытул параджэння Чарнабога. Гэта ўсё. У нас усё добра. У нас максімальная колькасць жудасці 100. Я толькі што ачыўку атрымаў. Я звычайна праз гэта не кірую. Але тут мы... у мяне тады, калі граў, не было такіх івентаў па тыпу пры паседжанні суда. Там жудасці нешта плюс 50 было. Мачмураць колькі. Мы за 40 лёгка прабілі. Так. Навучанне, доблесць. Это ўсё фігня. Фігня. Гэта што? Гэта як... скіптар. Зразумеў, можна ўзяць яшчэ дадаткова. Няхай будзе. У цябе будзе хутка вельмі кароткі раптоўны стрым? Аб чым? Так, альянсы. Нам патрэбны альянсы. З нашай сястрой не атрымаецца. Ну так, у нас нешта з альянсамі, ну такое сабе. Колькі у нас? У нас ёсць хоць хто-небудзь на нашым баку? Адзін з нашых васалаў, другі з нашых васалаў. Цудоўненька. Пазл развязваць? Па тыпу як гэта металёвыя пазлы, каб разбіраць іх, а толькі з вяровачкамі нешта такое. Навучанне. Што яна жадае? Так, яна не зусім зразумела сваё. Зараз яна будзе такая ж жорсткая, як... Яна ж, таксама... Яна інтрыганка, вы глядзіце. Мы жадалі за інтрыганку пагуляць. Гэта... Інтрыганка. Карацей, пакідаем інтрыганка, наша дачка будзе інтрыганкай. Не фізічна. Окей. Дзе не патрабуе рэнаун і прэстыж, а таксама недаступна ўсім законам спадкаемкасці. Глядзі. Тыкаем на свайго ж сына. І можна вось, дизинхерит. Без праблем. Тыкаем на сваю дачку. Няма такога дзеяння. Вось у чым праблема. Яны не з'яўляюцца членам нашага дома. З-за таго, што яны не член нашага дома, мне, ў прынцыпе, яе няма сэнсу. Нашу сястру взялі ў палон. Магу я выкупіць адтуль? Што гэта за грошы? Увогуле наш васал напаў на Новгарад. Ачмураць. На маю сястру ўзяў у палон мой васал. І што, жесть нейкая адбываецца. Патрыархат. Не, там праблема ў тым, што дом іншы. Ну, часткова праблема патрыархата. Вось зараз гэта адбылося з-за таго, што мы аддалі, калісьці мы аддалі гэтую дачку. Сваю яшчэ, калі яна маладая была. Мы аддалі у іншы дом. Для альянса. Нам тады войскі былі патрэбны. Мы аддалі яе ў іншы дом, і дзеці ў іх з іншага дома. Я не разлічваў, што ў мяне ў патрыарха будзе ўсяго 3 дзіцёнка, і ўсе будуць дочкамі. Вось чаго я гэтага не чакаў. Таму што патрыархі звычайна дзяцей, проста дзеці паўсюль проста бегаюць. Яны на сценах вісяць. Усё ў парадку. Там прыкладна ўсяго хапае. Адзін сын бы дакладна быў. Вось, а так атрымалася, што вось пралічыўся. Калі б дачка атрымлівала тытул, па тыпу, калі гэта быў бы матрыархат, праблем бы ўвогуле не было. Яна бы не ўзнікала. Але ж тады бы з хлопчыкамі адваротная херня бы атрымалась. Карацей, такое сабе. В любым выпадку. Зараз мы вельмі асцярожна сочым, каб ніхто не прыйшоў нават рэйдзіць у наш бок. Бачым рэйд, адразу падымаем войскі і ваюем з імі. Можа на вайну ісці? Я баюся на вайну ісці нават. Таму што, калі што, сына ж забяруць.
Звычайна, калі я на вайну іду, хтосьці з дзяцей абавязкова, ну, прыходзіць армія нейкая і спрабуе ўзяць мой горад. Можна было знішчыць тытул Новграда? Не, калі ён заснаваны, ўжо нельга. Наколькі мне вядома. Гэты тытул быў ну, ён заснаваў з самага пачатку гульні і, ну, блин. Мы кіравалі, атрымліваецца... ну, глядзіце, якая яшчэ праблема. Калі бы мы спадкаемства змянілі на тое, каб мы атрымлівалі, ну, то бок толькі адзін персанаж атрымлівае ўсё, а гэта складана. Ну, глядзіце, з маіх васалаў толькі адзін не згодны гэта прыняць насамрэч. Так, у вас ёсць адзін альбо больш моцных васалаў, якія не згодныя. І ў нас няма увогуле такой інавацыі, ну, то бок мы яшчэ не ведаем. Мы ў феадалізм яшчэ не праваліваемся. Калі будзе заснаваны феадалізм, то ў нас будзе магчымасць атрымліваць у аднаго персанажа, у нашчадка, усе тытулы адразу. І такім чынам ён будзе кіраваць усім. Вось, але з-за таго, што мы мелі ў нашага папярэдняга персанажа 2 тытула 2 каралеўств адначасова, гэта выклікала канфлікт. Так. Ідзем чакаем. Павінна быць добра. У госці, фігня гэта ўсё. Што там, нейкае паведамленне мне падаецца яшчэ? Ага. Паляванне. Блин, пайсці на паляванне. Можам атрымаць прэстыж. Не, нам нічога не патрэбна, насамрэч. Што цікава, нам нічога не патрэбна. Нам галоўнае, каб не памёрлі мы. Ну, не, наадварот, насамрэч. Нашая смерць — гэта неблагі варыянт. Это неблагі расклад. У волкавыску сцены палепшым. Гэта яшчэ тэрыторыя пад нашым кіраўніцтвам, я не заўважыў. Так, мой канцлер Андрей памёр. Хто гэта? Жанчына ў чаканні. Гэта по тыпу прыслуга моя. Менш стрэсу. Добра. Майстер палявання. Ахоўнікі. Просто я вырашыў, калі пачаць да феадалізму далёка. У гэтым-то і цікавостка, ну, па тыпу, паварушыцца ў гэтым вось усім. Так, нават калі... Тут адзінае, што можа атрымацца, калі мы раптоўна памрэм, ёсць адзіны варыянт, што можа, ну так сабе атрымацца. Так. Можна суб'ектаў. Давайте вось гэта просто падаткі падавысім. Грошкі заробім. Я мог бы узяць і... это самае... Калі я памру, ну зараз гераіня галоўная памрэ раптоўна, просто з нічога, напрыклад, муж заб'е, то ён стане рэгентам нашага сына. Рэгент сына, ён можа ў выніку перахапіць уладу, пакуль дзіцё яшчэ расце. Гэта рызыкоўна. Карыстацца перкам архітэктара. Я зараз не памятаю, я настолькі сканцэнтраваўся, архітэктар, мы просто будуем хутчэй, не? Менш кошты, ну так, нам патрэбна грошы. Нам патрэбна грошы і ўсё, што можна будаваць, будуем, насамрэч. Я не жадаю зараз суседзям будаваць, ну, па тыпу сваім васалам. Яны таксама... Але гэта ж неблагая ідэя таксама. Грошай не хапае. Трэба больш грошай. Комаль. Вось сюды можа по Смаленску нешта пабудаваць. Залі з трафеямі. Вітаю, Альянс. Твар мужа ў рысах? Дзе? Гэта упарты? Альбо, я не ведаю, я просто ператыкваў шмат. Калі ў жонкі, то атрымліваецца яна упартая, эгоістычная і садыстка.
А, у мужа. Дай-ка. У мужа гэта... А, вось гэты. Ён трошки гэта... галлюцинацыі, карацей, у яго. Ён лунатик, ён вар'ят. Угу. Мы згубілі сябра. Паспрабуем яшчэ прытрымаць, у нас сяброў не той каб шмат. Усе сябры нам будуць карысны. Ведаеце што, я толькі... Я ўжо падзатрымаўся са стрымоў, я пазней яго пачаў, але зараз я трошки пазней скончыў. Давайте паглядзім, хто ў нас чым займаецца, і я буду перадаваць вас далей. Мы, падаецца, выратавалі. Мы вельмі у нас лёгка можам прайграць зусім, але... Упс. У нас ёсць верагоднасць выратаваць гэтае каралеўства. Так. Што ў нас? Хто ў нас што стрыміць? Я бачу, і куткі зараз стрымяць Sunhaven. І Ватафака БЛР гуляе ў Arena Breakout. Гэта нейкі па тыпу... як ён? Рэалістычны шутер. Калі жадаеце, ідзіце да Ватафака, а я вас перадам да ікуткі, бо вельмі даўно да іх не перадаваў. Давайте-ка. Жадаю вам добрага вечара. Мы побачымся з вами заўтра, і заўтра у нас канец галасавання. На першым месцы зараз Pentiment, але ёсць магчымасць прасунуць што-небудзь яшчэ. Пойдзем пад Схазарыю? Не. Мне і так падабаецца.